трансляцію. Ось. Зараз я погляджу по телефону, ці бачно тобі добре, ці не бачно з гэтым ОБС. О, Гомель в ефірі. Все, добре бачно. Вітаю всіх, пакуль што ніхто яшчэ не зашоў, але пакуль людзі забіраюцца, я кажу, што у нас госці, ссылочка на яго YouTube канал у апісанні ролика, гомельскі дзеяч, гарадскі актывіст, ці як зараз модна казаць, гурбаніст, Яўген Меркіс. Вітаю. Мы сёння будзем абмяркоўваць праблемы Гомеля, ввогуле урбаністыку і што магчыма зрабіць другім па насельніцтву горадам у Беларусі. Нас глядзіць зараз 2 чалавека. Ну, магчыма, крыху пачакаем. Зараз я зраблю у тэлеграме заново напамін, каб усе зайшлі. Ось Telegram, добрая з'ява, з яго самая вялікая колькасць пераходаў заўсёды. Так. Трансляція началась. Я-то думаю. Ось, все. Так. Заходим. У меня інший экран, я по телефону. Ось, Максимов, добрый вечер. Ось, добре, люди долучаються пакуль што. Ну, хочу ось спитати, на твою думку, які самі великі велізарні проблеми Гомеля, ну, на дадений момент. Ну, їх за апошні час назбіралася вельмі багата. Я б сказаў, нават непараўнальна багата, калі параўноўваць наш горад з іншымі гарадамі абласнымі. Тым больш, што гомельцаў у гэтым плане падсцёгвае і крыўдуе тое, што мы заўжды былі, ну, і застаемся другім па велічыні горадам Беларусі, горадам з вялізным патэнцыялам, але за апошні час мы здолелі згубіць тое багацце, которое у нас раней было, і нічога новага не прадукуем, і іншыя гарады, асабліва той ж самы Брэст, Гродно, нас ужо абганяюць у шмат такіх паказніках. Тэма нумар 1, праблема нумар 1, я думаю, якую большасць гомельцаў назаве, гэта, канешне, тое, што Гомель, который заўжды лічыўся зялёным горадам, ён тануў заўжды у каштанах, за апошнія 10-15 год просто стаў горадам, который фактычна перажыў хіміятэрапію, потому што большасць цэнтральных вуліц асабліва сталі фактычна голымі. І вось гэта тая праблема, з которой незадаволены большасць гараджан. Чаму так сталася? Я думаю, шэраг фактараў супаў. Канешне, і клімат становіцца трохі цяплей, і дрэвам у гарадскіх умовах становіцца складаней выжываць. Некаторыя з іх цвітуць па 2 разы на год, расце нагрузка. Па-другое, павялічылася выкарыстанне соляў узімку, калі яны яшчэ былі халоднымі, вядома ж. А ў нас спанбонд той же самы рассцілалі на газонах і каля дрэваў толькі на цэнтральнай вуліцы. На маленькім кавалку савецкай дэманстратыўна паказвалі, што клапоціцца аб дрэвах, а ва ўсіх астатніх месцах соль вельмі багата хадзілі гэтыя сейбіты, так бы мовіць, дворнікі, і все гэта пасыпалі. У выніку, канешне, дрэвы высыхалі, яны хварэлі. Другі блок праблемаў звязаны, канешне, з тым, што проста чыноўнікам вельмі часта значна лягчэй дрэвы вырубіць і новыя пасадзіць, чым доўгатэрмінова займацца іх лекаваннем, сачыць за іх станам, даглядаць іх, таму што на гэта трэба рэгулярна выбіваць нейкія сродкі, а ў нашай вельмі бюрократычнай сістэме, часта досыць дезарганізаванай, которая залежыць ад разовых паступленняў грошай на ўвесь год, значна прасцей, лепш адзін раз выбіць там 50 новых сажанцаў, чым на працягу году рэгулярна сачыць за тым, як іх там паліваюць, даглядаюць, выклікаць нейкіх спецыялістаў. І ў выніку горад вельмі хутка пачаў на цэнтральных вуліцах пазбаўляцца ад дрэваў. Былі некаторыя спробы замаскаваць гэта ўсё. На цэнтральнай вуліцы у нас у некаторы момант пайшоў так званы туевы, альбо, як мы называем яго, туёвы эксперымент, калі пачалі туі высаджваць масава, але, ну,
яны, конечно, не могуць кампенсаваць паўнавартасныя вялікія дрэвы, да которых мы прызвычаіліся, тым больш это дрэвы ў нас не толькі даюць нам кісларод, яны даюць нам цень, яны змяншаюць узровень шуму. Напрыклад, на цэнтральных вуліцах зараз вельмі шумна стала, таму што машына праязджае і рэхам разносіцца ўвесь гук адразу ад будынкаў, няма чаму гэта ўсё гасіць. Канешне, адсутнасць дрэваў падвышае таксама загазаванасць і пыл, который ўвесь час лётае, яму няма за што затрымацца. Вось. Таму вось быў гэты эксперымент. Потым гэтыя маленькія дрэвы таксама пачалі паміраць, як і вялікія. І апошнія гады ў нас пачалася вось гэтая жахлівая практыка, калі ставяць кожны раз, калі цёплы сезон пачынаецца, такія бетонныя клумбы, таксама з гэтымі хвойнымі раслінкамі, которые, конечно, вечно зеленые, и они ствараюць визуальный эффект зеленой вуліцы, але зноў жа сваю функцію не выконваюць. І імі яшчэ загарадзілі таксама всю плошчу Леніна. Што змянілася за апошнія 2 гады ў плане азелянення Гомеля? Гарадскія ўлады пачалі трохі з гэтым працаваць. У мінулым годзе эксперымент праваліўся, таму што высадзілі вялізную колькасць саджанцаў, але саджанцы часцей за ўсё былі такие, прутики, раслины, которым треба вельмі шмат часу, каб все ж таки выжыць у гарадскіх умовах, каб вырасці нейкія дрэвы. І плюс там яшчэ якраз быў вельмі засушлівы перыяд на пачатку лета, і палова саджанцаў гэтых, вялізная колькасць тысяч, яна засохла. Там што зразумела, за імі ніхто не даглядаў. На гэта не вылучаліся вялізныя грошы, гэта не ўваходзіла ў задачы ні чыноўнікаў з гарвыканкама, ні адпаведных арганізацый, кшталту чырвонай гваздзікі, і адпаведна вялізная колькасць гэтых саджанцаў просто загінула. У гэтым годзе трохі скарэктавалі гэта ўсё і пачалі ўжо садзіць такія расліны 2, 3, 4гадовыя, это заўважна. В некаторых месцах нават у цэнтры горада высадзілі, і гэта сапраўды вялізны плюс. На праспекце Перамогі з'явіліся насаджэнні. З іншага боку, там ёсць 2 праблемы. Па-першае, шмат дрэваў высаджваецца па-ранейшаму па-бюрократычнаму. І, адпаведна, у нас на нейкай цэнтральнай вуліцы дрэвы так і не з'явіліся, зато на самым ускрайку, на самым апошнім нейкім скверыку, который нікому не патрэбны, з'яўляецца адразу 100 дрэваў, просто высаджаныя. Вось такія сітуацыі здараюцца. А па-другое, у гэтым годзе вялікая частка гэтых саджанцаў былі просто павешаныя на баланс гарадскіх прадпрыемстваў. І таксама догляд за імі таксама чамусьці павесілі на іх. Такая інфармацыя з'яўлялася у гомельскіх гарадскіх дзяржаўных СМІ. Таму вот праблема з азеляненнем – это тое, што ўсе назавуць. Канешне, людзі таксама баяцца і за лёс зялёных насаджэнняў у сваіх дварах, таму што двары, асабліва ў цэнтры горада, зараз пачынаюць адваёўваць забудоўшчыкі. У некаторых выпадках гэта адбываецца не зусім прававымі метадамі, то бок ёсць пытанні да таго, як афармляецца гэта ўсё, ці няма там карупцыйнага раскладніка, але інтарэсы забудоўшчыкаў у нас пакуль што на першым месцы. І не ва ўсіх выпадках гараджане могуць свае зялёныя зоны, свае двары адбіць. Вельмі часта проста таму, што самі не актыўнічаюць. Яны чакаюць варламавых, матолек, меркісаў, моцныя навіны, белсаты, которые за іх зробяць всю працу, а самі хадзіць, чагосьці дабівацца не могуць. Ёсць і хорошыя прыклады, калі з'яўляецца вельмі моцная кам'юніці, супольнасць, которая готова змагацца за свае зялёныя зоны. У прыватнасці можна назваць кейс скверыка каля гасцініцы «Турыст» у Гомелі. Там збіраліся таксама жылыя гмахі пабудаваць, але людзі пачалі вельмі актыўна не толькі пратэставаць, а планамерна гэта рабіць, адваёўваць сваё права на зялёныя зоны. Бок яны пачалі і ладзіць там суботнікі, высаджваць свае ўласныя дрэвы, весці абгрунтаваную перапіску, разбірацца ў заканадаўстве, і, як мы бачым, пакуль што там ніякага будаўніцтва не вядзецца. Гэта не гарантыя, але гэта, прынамсі, адзін са спосабаў, які можна чагосьці дамагчыся. Гэта вось першая праблема, звязаная з азеляненнем. Так, напрыклад, таго, што гэта не гаранта, я сам недавно змагаўся тут з новым домам, які у нас па набережнай будавалі. І змагаўся тоже бок о бок з жыхарамі, але там усё,
і СМІ, і подпісы офлайн, там каля 500 штук, і в адміністрацію прэзідэнта і гэтак далей, але ну тут залежыць ад розных фактараў. Магчыма, атрымаецца перамагчы гэтую з'яву, магчыма не, але я так лічу, што калі хтосьці за свой двор, за свой горад неяк змагаецца, то не абавязкова ён перамагае, але наверху пачынаюць разумець, што ёсць нейкая супольнасць, што проста так ужо паставіць дрот, набудаваць, там, паказаць паспарт аб'екту, ўсё не атрымаецца. Больш трэба дыялогу і гэтак далей. Таму кожнае такое змаганне, яно робіць больш добрай з'явы гораду з кожным разам. Вось. Да, ну тут просто яшчэ што можна дадаць, на жаль, Беларусь на дадзены момант хутчэй краіна рэзананснага права, таму калі ўмець працаваць з гэтым рэзанансам, то гэта часта з'яўляецца апошняй зброяй тых людзей, которые хочуць адстаяць свае правы. Рэзананс, да, гэта галоўная зброя, таму што, як тут не казаць, у нас сістэма больш папулісцкая, таму калі вялікі рэзананс, і ў гэты рэзананс далучаюцца не проста там актывісты, а такія добрыя людзі, там пенсіянеры, жыхары, ўсё, тады ўжо пачынаюць нейкія крокі назад рабіць забудоўшчыкі. Вось, напрыклад, зразумела, я памятаю такую выяву перакрыжавання савецкая сялянская вуліца, і вось там, дзе зараз зрабілі пераход дыяганальны, і вось зараз як выглядае гэта цудоўная забудова на углу, а раней там было шмат дрэваў, як вось, не ведаю, як Кіеў, там Хрышацік, такой вось зялёная прастора, там цень, і Гомелі, цэнтр, вось гэты цэнтральны трыугольнік Гомеля, ён вельмі добра выглядае, і на жаль, што ён так вось зараз ператвараецца, як казаць, такую прастору перекаці поле, ці як. Вось. Гэта праблема. І для мяне такая праблема вялікая Гомеля — гэта транспарт, і гэта не толькі аўтамабілі, але і грамадскі транспарт, вся транспартная сістэма, на мою думку, яна, па-першае, не развіваецца шмат гадоў. Ось, як я ў дзяцінстве ездзіў на закупы ў Гомель, і зараз, калі я туды трапляю, нічога не мяняецца. І мы, як урбаністы, не любім там, каб шмат новых дарог будавалі і гэтак далей, але ў Гомелі такая з'ява, што дарогі так даўно не будавалі новыя і так даўно не рабілі нейкія аб'езды і гэтак далей, што там павінны ўжо быць новыя дарогі. Вось што ты па транспартнай сістэме кажаш? Да, транспорт как раз-таки это другий блок проблем, который я хотел назвать. Тут трэба пачынаць з такіх базісаў, азоў у нас на ўзроўні планавання горада і рэалізацыі разнастайных горадабудаўнічых праектаў неправільна выстаўлены прыярытэты мабільнасці ў горадзе. Я нагадаю, што в большасці здаровых гарадоў свету і краіну на першым месцы стаяць інтарэсы маламабільных груп, пешаходаў, раварыстаў, далей ідзе грамадскі транспарт, і прыватны аўтатранспарт знаходзіцца дзесьці на апошнім месцы па магчымасці, калі вы нешта плануеце ў горадзе. У нас пакуль што прыярытэты наадварот. Прыватны аўтатранспарт, аўтаўладальнікі, яны каралі. І ўсе змены заўжды робяцца для іх. І нават зараз, нават калі ў гэтым годзе, напрыклад, прыгадаць, у нас зараз вуліцу Шаўчэнку непадалёк ад вакзала рамантуюць, там каля Палескага моста. Таксама вельмі шмат грошай укладваецца, але мы бачым, што аўтамабілістам стане зручней, а пешаходам застануцца вельмі маленькія ходнікі. Для раварыстаў ніякіх адмысловых палос, сцяжынак не прадугледзелі, пра іх нават не задумаліся в гэтым праекце. І вось это адзін з такіх прыкладаў. Альбо іншы прыклад, который вельмі шмат каму не падабаецца, гэта тое, як зрабілі рэканструкцыю вуліцы Кірава ў свой час, калі, тэарэтычна аўтамабілістам на практыцы таксама стала трохі хутчэй праязджаць гэтыя пару перакрыжаванняў дзякуючы кальцавым развязкам, але ў выніку вельмі моцна пацярпелі пешаходы. Ім перанеслі
пераходы праз вуліцу, в некаторых выпадках на сотні метраў. Вельмі нязручна стала рухацца на ровары, там што зноў жа ўвесь час гэтыя аб'езды, вельмі вузкія ходнікі, дзе ты мусіш яшчэ дзяліць усю прастору з пешаходамі. І нават калі глядзіш на статыстыку розных фітнес-трекераў, кшталту Strava, а у Стравы ёсць такі праект, яны выкладваюць такую сусветную мапу, куды наносяць актыўнасці ўсіх сваіх карыстальнікаў. І там у свой час вельмі добра было, на прыкладзе Гомеля, адсачыць статыстыку. Вось год, калі яшчэ не было кальцавых развязак на Кірова, яна была дублёрам савецкай для пешаходаў і раварыстаў. Там вельмі шмат людзей прыязджалі на працу, на навучанне, хадзілі. А потым, калі кальцавыя развязкі зрабілі, яна фактычна перастала загарацца, тому што людзі перасталі рухацца. Таму вось, калі ў нас робяць нейкія змены, калі нейкія вуліцы пашыраюць і канструююць, то адразу закладваюцца неправільныя рашэнні. Зноў жа, прыклад Кірова, некалькі перакрыжаванняў вы на машыне зараз сапраўды хутчэй праязджаеце, але ў выніку вы ўсё роўно упіраецеся ў астатнія вузкія месцы. У нас гэта вуліца Інтэрнацыянальная, альбо потым перакрыжаванне з праспектам Перамогі, Рагачоўская, Палеская. Таму гэта не надта моцна дапамагае вырашыць праблемы з аўтатранспартам прыватным, напрыклад. З іншага боку, у нас сапраўды вялізнай колькасці аўтадарог, магістраляў, нейкіх мастоў нават часам не хапае. Это ўжо такія доўгатэрміновыя праекты, которые все вельмі моцна чакаюць. Напрыклад, у нас вялізны новы мікрараён узнік, Шведская горка, і да яго так і не праклалі нармалёвую дарогу, которая закладзена ў генплане. Чаму на гэта не могуць знайсці грошы альбо жаданне, застаецца гадаць. Гомельцам вельмі крыўдна і прыкра чуць і чытаць навіны з іншых рэгіёнаў, таму што чытаеш навіны, што ў Брэсце нядаўна скончылі будаўніцтва вялізнага моста. Зараз у Магілёве, здаецца, нешта вялізнае будуецца, а ў нас вось такі інфраструктурны аб'ект не будуецца, затое рэалізоўваюцца нейкія дзіўныя праекты кшталту 2 падземных туалетаў, альбо зараз вось гэты флагшток за 750 тысяч даляраў. Яшчэ пытанне грамадскага транспарту, калі таксама закранаць, то апошнія некалькі год не так актыўна абнаўляецца рухомы склад, то бок не закупаюцца новыя мадэлі тралейбусаў, аўтобусаў. Некалькі адзінак з'яўляецца на год, але ён вельмі моцна старэе транспарт, хаця трэба аддаць даніну павагі транспартнікам. Напрыклад, у гэтым годзе ці мінулым яшчэ ввялі сістэму электроннай аплаты, то бок спрабуюць нешта рабіць. Але, канешне, калі у вас ёсць выбар паміж прыватным аўтамабілем, дзе у вас ёсць клімат-кантроль, і нейкім аўтобусам мазам з гармошка, у которым не будзе ніякага клімат-кантроля ні летам, ні зімою, у котором будуць праблемы з інтэрнэтам, яшчэ будзе цісканіна, а яшчэ будзе вельмі павольна рухацца, таму што для яго няма вылучаных палос. Такі эксперыменты вольны, дарэчы, рабілі, на некаторых дарогах з'яўляліся вылучаныя полосы для грамадскага транспарту, але потым... Хатаевічы, напрыклад. Да. Але потым ад гэтага эксперыменту адышлі, і нават калі эксперымент праводзілі, это не быў зусім чысты эксперымент, потому што гэтыя палосы наносіліся вельмі выбарачна. То бок, гэтыя полосы яны дзейнічаюць сапраўды, калі паласа ідзе праз увесь горад, тады у грамадскага транспарта сапраўды з'яўляецца хоць нейкая перавага. А калі у вас проста на шырокай вуліцы з'яўляецца адна з палос для грамадскага транспарту вылучаецца, розніца не надта вялікая. І тое ж самае у нас таксама вось адсутнасць сістэмнасці праяўляецца і пытанне развіцця роварнага транспарта. На яго дагэтуль не глядзяць як на транспарт, это хутчэй нейкія забаўкі для дзяцей і сем'яў на выходных, а менавіта як сродак перасоўвання на працу, на навучанне, яшчэ гарадскія ўлады не да канца ім давяраюць. І хоць у нас, здаецца, і ўзяліся за стварэнне роварнай інфраструктуры, злучаных сцяжынак яшчэ некалькі год таму назад, але дагэтуль гэта вельмі разарваная сістэма. То бок на вуліцы Мазурова у новых мікрараёнах можа быць там кіламетр, 2-3, нейкая сцяжынка на шырокім і без таго тротуары, а потым яна сканчаецца. І ў гістарычным цэнтры горада вам даводзіцца ўвесь час, як тыя караблі, лавіраваць, пакуль вы там не вылазіць. О, хейтер зайшоў, які жадае набыць хату ў Гомелі. Але наконт транспарту хачу дадаць.
ну, добра, калі інвестуюць у будаўніцтва новых і аўтадарог, але гэта павінны быць тыя аўтадарогі, якія должны разгрузіць горад, а не нагрузіць яго. Калі весь трафік заганяюць у цэнтр, што зараз робіцца, конечно, гэта праса больш бачная, таму што яна з цэнтры, потым і гэта ну, дзешэвле. Менш сродкаў, чым, напрыклад, дабудаваць хаця бы мосты праз Сош, мост праз ну, палескі пуцепровод. Больш за то не хапае дарог дублёраў, калі горад добра развіваецца, калі ёсць вялікая звязанасць, калі ёсць шмат дублёраў. Напрыклад, вось кузнечны шляхапровод, ён ужо колькі гадоў не аднаўляўся, там ужо ўсе тэхнічныя нормы рыска прайшлі, а калі яго зачыніць, гэта будзе калапс усяго горада. Таму ніякіх не рабілася праектаў, не інвеставались сродкі туды, каб зрабіць Гомелі больш такую, як это кажется, больш трафік разнесці па некалькім шляхам, каб магчыма было ну, наконт на рэканструкцыю ось закрыць гэтае перакрыжаванне каля зіпу і гэтак далей. І ўсё робіцца так, каб крыху пашырыць, крыху дрэвы забраць, крыху там полосу дадаць, але гэта усе транспартнікі, якія ну, ведаюць, што робяць, яны разумеюць, што гэта ніякае не палепшэнне трафіку, таму што калі, напрыклад, Кірова робіцца бессветлафорная траса ўнутры горада, гэта пробка. Таму трафік не дазуецца, ён проста скапліваецца на канцы дарогі. І цікава, калі узкай застройкі робіцца бессветлафорная траса, но гэта немагчыма. Проста немагчыма зрабіць бессветлафорную трасу у цэнтры гістарычным горада. І калі, напрыклад, аўтамабілісты выйграваюць там 2 хвіліны, напрыклад, то, як ты казаў пра страву, гэта ж не толькі бегуны, там спартсмены ці раварысты якісьці бегаюць. Гэта ўплывае на адкрыццё бізнеса, напрыклад, і гэтак далей. І вось гэты цэнтральны трыўгольнік гомельскі, дзе гістарычная частка, дзе магчыма было зрабіць цікавыя месцы, яна разорвана на два. Таму ўсё, што робіцца апошні час, канешне, для Гомеля добра, што ўжо робіцца, таму што раней увогуле нічога не рабілася, але гэта ну, не добра. Таму, як ты казаў, напрыклад, шведскай горкі, калі бы дабудавалі север, поўнач, поўдзень трасу, магчыма было бы штосьці думаць, каб ці, напрыклад, якую-то частку ўсходняга абхода, мост, напрыклад, магчыма было бы, напрыклад, ну, зрабіць, зачыняць савецкую на выхадныя, вось на нядзелю вечары, каб вось как у Кіеве хрышчасцік быў. Але гэта нікога не цікавіць. На жаль, за гэтыя годы там па 1-2 паласы дадалі дзесьці там на інтэрнацыянальнай. Ну і яны думаюць, што гэта вырашыць праблему. Але как Гомелі ўсе стаялі, так і стаяць. Ну, на мою думку, так. Праблема, конечно, яшчэ і таго, што вельмі прасеў узровень тых, хто прымае рашэнні на гарадскім узроўні. Там увесь час шлі войны розных кланаў, кожны новы мэр, кіраўнік гарвыканкама прыводзіў сваю каманду, пачыналіся нейкія там спрэчкі і так далей. І іх агульны ўзровень разумення таго, як трэба займацца горадам, ўзровень патрыятызма і любові наогул да горада вельмі моцна прасеў. І, канешне, да, у выпадку таго ж самага ўсходняга абходу можна было б знайсці фінансаванне, прынамсі досыць вялікую частку ўзяць сродкі ад еўрапейскіх банкаў там развіцця, рэканструкцыі развіцця і іншых структураў. Гэтым трэба займацца. І мы бачым, што ўсё заўжды абмяжоўваецца гатоўнасцю даць сродкі, але далей за гатоўнасць справа не ідзе, бо далей ўжо трэба на мясцовым узроўні нешта неяк варушыцца, нешта рабіць. Яшчэ праблема, канешне, развіцця транспарта і ў тым, што ёсць вялізная дэзарганізаванасць, то бок фактычна гэтым мусілі б займацца аддзелы, ну, архітэктары гарадскія, але мы бачым апошнім часам практыку, калі у нас такім спойлерам сталі даішнікі. Калі даі заўжды ў СМІ выступае такім ініцыятарам. Давайце вось гэта зробім, а давайце вось гэта на той вуліцы зробім. І ўжо потым, пад іх прыкрыццём, фактычна,
сапраўдныя змены на свой капыл робяць ужо чыноўнікі. То бок няма вось адзінага цэнтра прыняцця рашэння, няма адзінага разумення зноў жа, на аснове чаго і як мы развіваем горад. Гэта вялізны мінус. І яшчэ забыўся прыгадаць звязаную з транспартам праблему. Вось падчас некаторых рэканструкцый у нас вяртаюцца да гэтай практыкі будаўніцтва падземных пераходаў, которые вельмі моцна разрываюць транспартное злучение. Вот у нас поставили на улице Интернациональной после реконструкции подземный переход, и там зараз стало незручно роваристам рухаться, так само пешеходам, потому что пешеходы не любят лишний раз спускаться под землю. Тем больше там маломобильным группам, пенсионерам, женщинам с вазочками користаться подземными переходами удвоя тяжей. Хотя у выпадку гэтага самого перехода подземного на улице Интернациональной там же поставили ліфты, але гэтыя ліфты не працуюць фактычна, таму што яны мусяць працаваць тэарэтычна ў буднія дні, пакуль працуе дыспетчерская, которую яшчэ трэба назваць, вызваць, каб яна уключыла, так бы мовіць, ліфт. А што рабіць увечары, калі яна не працуе, або на выходных, ніхто нават пытаннем не задаваўся. Але нават гэта часта ўжо зараз і не працуе, нават у буднія дні, таму што гарадскім уладам складана змагацца з рознымі бомжамі, скажем так, которые выкарыстоўваюць гэтыя ліфты па іншым прызначэнні. Да і наогул трымаць нейкую дыспетчерку, каб яна вот яшчэ і за гэта адказвала, складана. Таму вот гэтыя ліфты зараз стаяць, не выконваюць сваю ролю і перасоўваюся ты праз гэты падземны пераход як захочаш. І гарадскі квест. Так, я чытаў калісьці ў 2010 годзе, калі вось гэты новы генплан з бярозкамі ў галаве галаўнога мозгу рабілі, там казалі, ось хутка, там была галоўная архітэктарка такая маладая, не ведаю, хто зараз. Яна казала, ось хутка на вакзале будзе падземныя пераходы. Я, па-першае, так падумаў, хутчэй, а то там 40 секунд я стаю там ось каля гатэлю Гомель. А зараз, калі зразумець, вакзал гэта тое месца, і ўвогуле цэнтр, дзе турыстычныя месцы, дзе маламабільныя, гэта не толькі інваліды или пажылыя, але зашмат хто. Хтосьці цягне за сабой сумку на колах, хтосьці нешта робіць. І гэта цікава, калі пешаходныя пераходы, яны на скрыжаваннях, там ёсць светафорныя фазы, чаму асваяваць такія велізарныя грошы, а ў інтэрнацыянальнай ввогуле там месца ніколі не было. Калі яны вырашылі там дадаць паласу другую, я не зразумеў, дзе яны яе возьмуць. Да, і на нас збіраліся насамрэч будаваць значна больш. У нас была ідэя 3 падземныя пераходы на плошчы Леніна бахнуць. На выходзе была ідэя на праспекце Леніна і інтэрнацыянальнай бахнуць пераходы на самым загружаным перакрыжаванні цэнтры горада. Таму апетыты ў іх ёсць, таму што лепш выбіць адзін раз шмат грошай на падземны пераход і пакарміць усе будаўнічыя канторы, тых, хто там працуе, адзначыцца перад вышэйшым кіраўніцтвам, чым займацца сапраўды важнымі неабходнымі праектамі дзесьці на ўскрайку Гомеля. Плошча Леніна гэта плошча так у косках, таму што я не ведаю, як гэта назваць плошчай? Мы это называем парковкой на Ленина. Парковка на Леніне, парковка каля Леніна, каля флагу. Да, зноў жа, пытанне парковак мы паднялі, у нас жа все збольшага бясплатныя, і гэта дадаткова стымулюе прыватных аўтакарыстальнікаў карыстацца менавіта сваім транспартам, ставіць яго дзе заўгодна, а калі б у нас была распрацаваная сістэма платы, у ідэале нейкае занаванне праведзена, каб у цэнтры было больш дорага прыпаркаваць сваё аўто, але разам з тым, каб у тых, хто пражывае ў нейкім месцы ў цэнтры, у іх былі там свае карткі, которые дазвалялі ім свой транспарт бясплатна паркаваць. Гэта ўжо прымушала людзей неяк задумвацца. А так у нас паліва не надта дорага ў параўнанні з іншымі краінамі каштуе. І машыну не так дорага зараз ужо стала набыць, як яшчэ ў 90-нулявыя гады. Таму ідзе масавая аўтамабілізацыя, але горад ужо зараз відавочна не спраўляецца з той колькасцю прыватнага транспарта, которая ёсць. І не толькі па вечарах альбо раніцай, калі людзі едуць альбо вяртаюцца з працы, але таксама сітуацыі ў дварах, таму што у нас проста няма ўжо дзе часта машыну прыпаркаваць, і бывалі ўжо часта канфлікты, калі
не могла проехать та же самая хуткая меддопомога, потому что весь двор был заставленный автотранспортом. Ага. Тому транспортом, да, так само треба займатися. Це другий блок проблем, который я назвал. Нават у меншых расійскіх гарадах, там дзе вось Варламаў яго шоу БДСМ ездзіць, там заўсёды платная паркоўка, ну, у цэнтральнай часткі горада, а тут горад, які 500 тысяч насельніцтва, ну і цэнтр гэта такой склад прыватнага транспарту, гэта недобра. Вось. Тут я пракаментую. Тут зайшоў мой хейтер, это знаёмы, які тут всем кажа пра аўтамабілі, што я, як сярога на чорным бумеры, з Сельмаша да цэнтру, ну і гэтак далей, што раварысты і там, ну, людзям з чата, не уяўляйся на яго, так, не обращайся внимания, вось, потому что чым больш вы адказваеце, тым больш ён гэта будзе друкаваць. Вот. Наконт грамадскага транспарта хацеў казаць, ну, ужо ўсе плюс-мінус даже гарады Расіі, што казаць ужо пра заходнія краіны, так, яны працуюць часткова альбо цалкам па перасадачнай мадэлі, дзе, магчыма, ёсць некалькі крупных маршрутаў, дзе невялікі інтэрвал і магчымасць зрабіць одну кароткую пересадку і ехаць далей. Што бачна в Гомелі, ну, гэта праблема, канешне, больш ўсёй краіны, але ў Гомелі шмат такіх праблем транспартных з грамадскім транспартам, што шмат маршрутаў, якія ведуць ад кожнага канцовай астаноўкі ва ўсе. І потым, вось, напрыклад, гэта добра відна на Солнечнай, там 40-50 аўтобусаў у стужок так стаяць, і інтэрвал на шляхах, там на маршрутах 20 хвілін, 25. Ну, гэта не дрэнна. Гомель такі горад, ён радыяльнай планіроўкі больш, ну, не колавай радыяльнай, а углавой, дзе магчыма было ўсё-такі зрабіць перасадачную мадэль. Больш за тое, я часткова бываю ў Гомелі, добра яго ведаю, але, напрыклад, колькасць астановак з назвай вакзал, гэта падлічыць трэба. І на яком вакзале які шлях ідзе, гэта ўсё незразумела, ніякай навігацыі. Калі ёсць велізарная прывакзальная плошча, дзе магчыма было зрабіць пряма на выхадзе з тунэлю, напрыклад, астаноўку грамадскага транспарта, а не стаянку для таксі, дзе магчыма было перасадка некалькіх маршрутаў, у некалькі радоў аўтобусы бы стаялі, это ўсё было ў адном месцы, а не тое, што няма ніякіх прыярытэтаў на грамадскі транспарт. Ты павінен ісці ці ў бок адзін, ці ў бок другой, ці ўвогуле там на праспект Леніна, ці на аўтавакзал, каб знайсці маршрут свайго транспарту. Гэта дрэнна. Калі б у Гомелі зрабілі такую сістэму, дзе была перасадачная мадэль, дзе на некаторых скрыжаваннях з розніцай у некалькі хвілін можна было змяніць маршрут, гэта было б вельмі добра. І без всякіх там метрапалітэнаў, як там бачыў схемы па 3 лініі ў Гомелі. Вось. Гэта магчыма было зрабіць. Больш за то, вось, тое, што ты казаў пра выдзеленыя полосы, так, я буду часткова па-руску казаць, таму што, ну, это я так гледачам. Выделенные полосы, они еще работают, когда, например, транспорт ближе стоит к светофору, чем остальные. На поворотах, например, выделенная полоса идет ближе к светофору, а автомобили чуть сзади. Получается, автобус стартует первым, и когда выделенная полоса, это не одну там на Барыкина добавили, и вторую на Хатаевича, а реальная система городская, система, связанная со светофорами и так далее. Вот, например, система магистрали в Москве я всегда в пример привожу. Не потому, что там Москва изменилась за 10 лет и так далее, а потому что, ну, город постсоветского пространства, однако быстро все наладили. Общественный транспорт наземный даже работает наравне фактически на уровне метро. Вот. Чаму так немагчыма зрабіць, гэта невялікія сродкі ў Гомелі, гэта таксама, чаму так немагчыма зрабіць, ёсць вельмі просты адказ, таму што вельмі нізкі ўзровень незалежнасці ў розных інстытуцый, то бок і у гомельскага троллейбуснага парка, і аўтобуснага парка, это все арганізацыі, которые ўсё-таки дзяржаўныя, яны выконваюць у першую чаргу
сацыяльныя загады, сацыяльныя місіі, так бы мовіць, і не так шмат арыентуюцца на нейкую логіку, на рацыянальнасць пры планаванні тых альбо іншых маршрутаў. Ім кажа гарвыканкам: ребята, трэба арганізаваць прамы аўтобусны маршрут з Новабеліцы на Ратон, як бы на свабодную эканамічную зону. І хоць гэта можа эканамічна не надта выгадна, таму што это аўтобус, хай ён нават і ходзіць рэдка, але шмат калі апыноўваецца досыць пустым, незагружаным, ездзіць праз увесь горад, нагружае дадаткова гістарычны цэнтр. Ну вот трэба, таму што так сказалі. То бок, калі даць больш свабоды і калі планаваннем будуць займацца сапраўды спецыялісты, то сітуацыю можна змяніць нават без вялікіх грошай. І сапраўды у нас ёсць вялізная колькасць такіх маршрутаў, которые ідуць з адной кропкі горада ў іншую і не заўжды абгрунтаваныя. Калі пераходзіць до третьего блоку проблем. Так, хвилиночку. Пишет человек: это ненормально, когда в час ночи на универмаге стоят 5 автобусов в ряд. Ну, в Гомелі заўсёды так. Это ланцужок автобусов, ты не разумеешь, які маршрут падышоў и так далее. Это система, один билет, одна поездка, она себе перегружае. Ось я это в ролике казал своим про громадский транспорт. Представьте, как 16 светок московского метро, и кожны поезд ідзе по своему маршруту у іншы конец неведомо якой линии. Это бы просто коллапс системы был. Гэта як нью-йоркское метро нават працуе, тому что там были конкурентные фирмы, и гэта добра не наладзена. Так и с наземным транспортом. Першая вылучанасць, а второе, калі один маршрут працуе на другой, а не вось тое, што зараз адбываецца з Гомелем. Ну і не з Гомелем, за ўсёй краіны. Я зараз кажу такую тэму, я быў у Новай Баравой, і там, ну, они добрыя остановки такія, гэтак далей робяць, але маршрутка ідзе, як мы іх не з павагай ставімся да маршрутак, а она ідзе до станции метро, 2-3 остановки, станция метро. А автобус, у них нейкія стандарты, я не ведаю, што гэта за стандарт, але автобусны маршрут павінен аб'ехаць колам кожны завулак, і потым ужо даехаць. Магчыма, ўжо пешком быстрее пройти, але у них такія стандарты, што ён павінен там максімальную колькасць плошчы гэтымі остановкамі захапіць. І невядома, чаму гэта так, але і у нас так у рэчыс, заўсёды ў рэспублікі гэта ланцужкі з аўтобусаў, даже ў маленькіх гарадах, як мой, і што з гэтым зрабіць, незразумела. Ось, Евген, табе слово. Маршруткі вялізная праблема, это таксама індыкатар таго, што грамадскі транспорт не вельмі эфектыўна працуе. А зараз это яшчэ і не толькі індыкатар, але яшчэ і канкурэнт, тому што ён забірае шмат пасажыраў, адпаведна, хоць нейкіх доходаў у грамадскага транспорта, ну і стварае дадатковую нагрузку на вуліцах, павялічвае трафік, стварае вельмі часта канфліктныя сітуацыі, ДТЗ, ну, усім вядомыя выпадкі, калі маршрутчыкі ганяюць, хто хутчэй забярэ кліентаў, все этой гонкі па горадзе, праблемы пры пасадцы на прыпынках. Да, таму маршруткі таксама такая з аднаго боку праблема, а з іншага боку, ну да, калі глядзець з точкі гледжання звычайнага гараджаніна, то часта это хоць нейкая, але альтэрнатыва, значна лепшая. Да? Ты можаш пасядзець, ты можаш больш хутка даехаць, куды табе трэба, хоць нейкім камфортам. Таму вот складана ситуацыя з маршрутками. Третий блок, да, проблема, которую я назвал бы в нашем городе, это з'яўленне вялікай колькасці абсалютова глупых альбо дзіўных праектаў, на которые марнуецца вельмі шмат гарадскога бюджэту, грошай з гарадскога бюджэту, і некаторыя праекты вялізныя, кшталту адразу 2 падземных туалетаў на набережнай. Некоторые у нас все еще находятся в стадии реализации, кшталту гомельского флагштока, и подобные проекты, яны мало того, что городу ничего не дают, на их еще вылучается шмат грошей, которые можно было тратить на іншыя городские проблемы. Яны еще, самое главное, яны подрывают веру до кіраўніцтва города, и не только до конкретных чиновников, которые зараз принял это решение, а и до ягоных наступников. Вось. І плюс яшчэ гараджанам вельмі крыўдна становіцца, таму што, ну, сапраўды, Гомель за апошнія гады ўвесь час трапляў у сувязі з такімі навінамі, да, што у нас флагшток за 750 000 хочуць будаваць, пры тым, што на цэнтральнай плошчы і так уже ёсць 4 флагштокі, што у нас
два падземныя туалеты пабудавалі, которые ў выніку стаяць зачыненыя, нікому не патрэбныя, на которых нават тыя механізмы, которые пабудаваныя для людзей з асаблівымі магчымасцямі, не працуюць. У нас уже былі выпадкі, калі чалавек спрабаваў туды патрапіць на вазочку, і выніку этот механізм просто захрас. Это мой знакомый. Да, 1,5 метра от земли, его довелось МНСникам снимать. Вот такие проекты, плюс проекты, которые связаны з добраўпарадкаваннем горада, з ягоным эстэтычным выглядам. Усім таксама на мемы разышліся гэтыя фігуры, которые поставили в центральным сквере, частка архітектурных славутасцяў і фігуры кшталту сфінкса, ну просто стали мемами, да. Даже ёсць такі хлопец, песенька «Планета» по ўсяму свету вандруюць, і яго рэакцыя на сфінкса на ютубе гэта, не ведаю, магчыма зараз нагугліць паказаць, але піраміды зніклі. Я вось хацеў здымаць, паехаць, але они зніклі, на жаль. Вось. Цалкам магчыма, што іх забралі на рамонт, тому што на рамонт. Што зніклі толькі піраміды. Я не думаю, што это частка некага вялікага працэса, калі нарэшце вырашылі гэтыя фігуры прыбраць. Я таксама адзін з ролікаў прысвячаў гэтай праблеме, таму што мне ў гэтым кейсе было цікава прааналізаваць, чаму ўсё ж такі досыць вялікай частцы гараджан это рэальна падабаецца. І адказ палягае ў тым, што ў нас сапраўды не развіваюцца густы, таму што людзям няма з чым параўнаць. І горад вельмі мала працуе дадзеным накірунку. І адпаведна, калі ў цябе наогул нічога няма, а ўвечары хаця б там нейкія піраміды свецяцца, то ты на іх фоне рэальна зробіш селфі. Ну, слухай, гэта калі ўсё жытло забудоўвалі аднолькавымі шматпавярховікамі, і калі з'яўляецца дом Чыжа, напрыклад, і палова дзяўчат Менска фоткаюцца з ім. Ну, гэта таксама, они не разумеюць, они не бачаць выбара, але гомельскія фігуры, ну, ведаеце, у кожным калгасе ёсць эйфелевая вежа, вось гэта штосьці адтуль. І калі бачыш гэта сквер Грамыка, гэта вельмі добрая з'ява. З дзяцінства мне падабаўся. Гэта павінен быць не толькі парк, які, безумоўна, парк Гомель, румянцавы, вельмі добры, але парк ці сквер павінен быць невялікі ў цэнтры гораду. Ён заўсёды жыве і гэтак далей. А там вось гэта зрабілі. Я бачу расейцаў, якія там фатаграфавались, прям мне падышлі, казалі, ось у вас такі добры, ведаеце самі хто, такія фігуры, ўсё, ў нашых гарадах няма. Ну, калі хтосьці з Чыты, напрыклад, прыехаў, гэта глядзіцца так. Але, я не ведаю, просто людзі, вось чаму я веду свае блогі, і ты, напрыклад, яго ведзеш. Людзям трэба паказваць, як трэба. Тады у них узровень ужо патрабаванні к свайму гораду ўзрастае, і горад паляпшаецца. Вось. Ну, а так вось паставілі. Адукацыя асвета наша галоўная зброя у дадзеным выпадку. Канкрэтна ў выпадку сквера Грамыкі, што можна зрабіць, ужо існыя гэтыя фігуры не проста там знішчаць. Хай іх аддадуць школам, нейкім садочкам. У дадзеным выпадку гэта будзе хоць нешта, хоць неяк разнастайваць без таго панылыя двары і падворкі нашых адукацыйных установаў, а на дадзеным месцы правесці проста публічны конкурс трэба правесці, дзе будуць вельмі канкрэтна прапісаныя прасторы, на которые можна штосьці устанавіць, што прыкладна горад хацеў бы там бачыць, і які на гэта ёсць бюджэт. І я перакананы, што калі это будзе публічны конкурс з адэкватным журы, а магчыма яшчэ з адкрытым галасаваннем за некаторыя праекты ў інтэрнэце, то это дазволіць яшчэ і ўвагу гараджан прыцягнуць і дапамагчы адчуць ім іх, каб яны адчулі сябе гараджанамі, которые рэальна на штосьці могуць уплываць, і это выклікала дадатковы давер гарадской уладзе. Ёй бы нічога фактычна не каштавала. І тады у нас сапраўды ўзніклі вельмі цікавыя рашэнні, таму што проста трошкі больш свабоды трэба даць. У нас выпадак ёсць, калі перад Белдутам паставілі цікавыя арэлі, і там было бачна, што калі хоць трошкі свабоды даць, хоць трошкі даць людзям, которые займаюцца гэтым больш прафесійна, то ўжо з'яўляецца цікавы аб'ект. Нават на нежывой вуліцы Кірова з'явілася зона, дзе все фатаграфуюцца, выкладваюць Інстаграм і гэтак далей.
Притым, што да той зоны таксама ёсць шмат прыдзірак, Так. таму што горад да канца не аддаў это студэнтам на праектаванне. У выніку яны там паставілі ці лавачкі з сонечнымі панелямі, которые не арыентаваны на сонца. Першы мой ролик на Ютубе градабудаўнічы пра гэты сквер. Я там бачу там правады, і гэта не сонечныя панелі. Вось. Да. Але добра, што так ёсць. Вось. Ну, вот это прыклад, да, што трошкі свабоды дайце, і ўжо будзе хоць такое. А калі вы яшчэ больш свабоды дадзіце, просто апішыце чётка патрабаванні, адкрыты конкурс правядзеце, то у вас будуць у дзесяткі разоў лепшыя аб'екты. І самае галоўнае вызначыцца, што вы хочаце ад сквера бачыць, якім вы хочаце бачыць сквер, бо зараз сквер просто ператварыўся ў нейкі склад. Там і драўляныя фігуры, і гранітныя, там і грамыка стаіць, месца памяці нейкі. Потым там дзіцячыя пляцоўкі яшчэ паставілі, там фонтан зараз стаіць, который вельмі някепска зайшоў, дарэчы, вот, пасля рэканструкцыі фонтан стаў кропкай прыцяжэння для дзяцей, для мам, для розных пакаленняў. Планета Земля там. Да, і яшчэ цяпер стаяць все это архітэктурныя шэдэўры, і ў выніку атрымліваецца не проста такі нейкі гармідр, просто такі задні двор досыць таннага турэцкага гатэля, дзе все. Ну, в дзяцінстве, ось, ну і юнацтве Гомель, ён асацыяваўся, ну, как-то на подсознании даже, что гэта такі крыху наш Піцер, таму што ёсць палац, што такая забудова, ось, ну, як ну, застройка ідзе, ось, калі мы гулялі з жыхарамі Піцера па Савецкай, я вас помню, они говорять Возневскі, напоминаю, ось, і такой ось культурны ўзровень нейкі быў, а калі ось гэты Несвежскі замак з этими ступеньками там стаіць, ну, ось просто адразу ламае ўсё, што ось думаеш о Гомелі, і гэта, канешне, на жаль. Але я думаю, што ось, як ты казаў, павінна быць, ну, канешне, павінна быць і канкурэнцыя, гэтак далей, магчыма, так, чтобы даже прыватныя кампаніі нейкія нешта рабілі для горада, але заўсёды должны быць нейкія тэхнічныя заданні, якія-то, как бы, как это кажуть, ось я могу сейчас по-русски скажу, привести пример, когда, например, государство, вот как в Америке, да, они, военпром, да, они что-то заказывают у фирм на конкурс, да, они говорят, там, вот, например, это самолет должен иметь такие-то характеристики, да, он должен быть такой-то, такой-то, и примерно столько стоит, а все остальные пытаются под это прийти. То же самое город мог бы говорить, вот здание примерно вот в каком-то районе такой высоты и так далее, и так далее. То же самое со сквером. Они бы могли выработать какой-то дизайн-код, сделать, сказать, что там должно быть примерно, ну и дать такое техническое задание. Я думаю, что и частники, и, может, какие-то государственные, коммунальные, все бы соревновались, и никто бы от этого не проиграл. Я думаю, стоил бы сквер Громыка дешевле подземного перехода на скрыжаванні Інтэрнацыянальнай і Леніна. Ну, таму, да, на жаль... Яшчэ два блока праблем, которые у нас есть. Ну, першы будзе досыць банальны, это вось будаўніцтва вялізных таких панельных гета, да, на ўскраінах нашага горада, калі з'яўляецца вельмі шмат вельмі аднастайных высотных жылых домоў. В таких районах вельмі часто адстае інфраструктура, і апошнім часам у нас ужо гараджане супраць гэтага пратэстуюць, збіраюць подпісы за будаўніцтва школ, дзіцячых садкоў, которые людзі не могуць дачакацца. Яны набылі кватэру ў хорошым, як яны лічылі, доме, пераехалі туды сям'ёй, а ў выніку там ні школы, ні садочка, няма куды схадзіць, няма, зноў жа, зялёных насаджэнняў, нейкіх месцаў адпачынку. Вось ад гэтай практыкі, конечно, таксама варта было б адмаўляцца, і гэта таксама задача гарадскіх архітэктараў была все ж таки выстаўляць нейкія прыярытэты, імкнуцца не да выканання нейкіх сацыяльных паказчыкаў, да, па ўвядзенні квадратных плошчаў жылля, а все ж таки будаваць горад для людзей. Вось. І такіх раёнаў у нас зараз вельмі шмат, ад той же самой Шведскай горкі, которую сёння узгадваў, 104 мікрараён, хутар, нават частка так званага Мельнікавага луга, которая зараз усё шчыльней і шчыльней забудоўваецца, і я не магу зразумець до конца людзей, которые там набываюць сабе кватэры. І яшчэ адзін блок, канечне, праблемаў звязаны з тым, што гарадское кіраўніцтва не бачыць у жыхарах Гомеля паўнавартасных гараджан, тых, з кім трэба лічыцца, да меркавання которых трэба прыслухоўвацца. У нас горад — это заўжды сфера
прафесіяналаў. Мы мусім слепа верыць тым, што горадам займаюцца прафесіяналы, і фактычна паўдзельнічаць неяк у грамадскіх абмеркаваннях, рэальна дамагчыся чагосьці немагчыма. Потому што тыя грамадскія меркаванні, которые зараз адбываюцца, яны настолькі па блытанай схеме праходзяць, яны настолькі арганізаваны, што фактычна вы юрыдычна паўплываць вельмі рэдка калі можаце. Але удзельнічаць у іх, я як гарадскі актывіст могу сказаць, все роўна варта, 100% варта. Таму што гэта хоць нейкая магчымасць даць сігнал гарадскім уладам, што вам штосьці не падабаецца. Калі вы не ходзіце, калі вы не дасылаеце наогул ніякай заяўкі там на абмеркаванні генплана горада, то будзе яшчэ горш. Таму змагацца, адстойваць свае правы ў любым разе варта. Хоць гэта вельмі складана. Я магу зноў жа патлумачыць, на прыкладзе генплана. У нас у свой час, калі абмяркоўваем новую канцэпцыю, як это все адбываецца. Вывешваецца просто мапа, это вот каляровая, где все замалявана рознымі зонамі, на агляд на працягу там месяца, і потым у вас на працягу там гэтага месяца прымаюцца ў нейкую скрыню ваши прапановы, альбо на электронны адрес, ваши листы. Это мы абавязкова вас выслухаем да павышэння. Ну вось так вот. Абмяркоўваецца это все потым на нарадзе, як бы за зачыненымі дзвярыма. Пра вынікі гэтых абмеркаванняў вам напішуць прыгожыя рэляцыі ў дзяржаўных СМІ. Так. Я з гэтым стыкаўся, гэта гараджан хвалявала праблема там пашырэння такой-то вуліцы, но мы вас можем запэўніць, все будзе окей. Што запэўніць? Чаму вы не можете апублікаваць нейкі PDF-дакумент, дзе было б напісана, вот як прайшло ваше пасяджэнне, якія пытанні хвалявалі гараджан і як генплан будзе скарэктаваны, не будзе скарэктаваны. Вот больш адкрытасці ў гэтым пытанні ўжо б магло б дапамагчы. Так. Няма адкрытасці пры ажыццяўленні новых горадабудаўнічых праектаў. Калі у нас вуліцу Шаўчэнкі ў гэтым годзе пачалі рэканструяваць, таксама нідзе не было праекта. І зацікаўленым гараджанам даводзілася гадаць вельмі часта, а будзе там все ж таки спуск з вуліцы Палескай, ці не будзе. А як будзе гэта все выглядаць? А ці будуць там роварныя сцяжынкі? Хто замінаў гарадскому аддзелу архітэктуры зноў жа апублікаваць PDF-чык, файлік маленькі, хаця б быў бы праект, было б хоць нейкае апісанне таго, што там будзе зроблена. Тое ж самае да ДАІ адносіцца, калі ДАІ нейкія свае праекты рэалізоўвае, нейкія вуліцы мяняе кірунак праезду на іх, як на вуліцы Камунара у нас зрабілі перад кінотэатрам імя Калініна. Там зачынілі дарогу ці як? Я просто бачыў мафы. І зрабілі і зачынілі, бо яна зараз фактычна выкарыстоўваецца просто каб пад'ехаць, прыпаркавацца і ўсё. Вось, напрыклад, я хацеў спытаць, ну вось Камунару гэтак далей, ось дзе, на твою думку, просто каб не забыць, магчыма бы зрабіць пешаходную вуліцу, ось ці вуліцу, дзе магчыма бары, які-то нейкія адчыняцца будуць. Ва ўсіх абласных цэнтрах ёсць пешаходная вуліца, а ў Гомелі няма, на жаль. Ось, напрыклад, у цэнтры якая вы больш пад гэта падыходзіла? Тут складана, яшчэ гадоў 10 таму назад было б лягчэй адказаць на гэта пытанне, но зараз пасля ўсіх гэтых зменаў, рэканструкцыі, все складанее и складанее. Ранее были идеи у нас, мы ведаем визуализации от незалежных архитекторов и по улице Ирынинской, и была идея, до речи, с перекрытием на выходные, хотя в улице Пушкина, где можно было организовывать некую движуху. У нас городские влады все хотели побудовать Гомель-Сити за цирком, с выходом на порт, так бы мовіць. Менск-Сіці ніколі не пабудуюсь, а тут Гомель-Сіці. Так, вечнае пытанне. Можна было трохі змясціць акцэнт і зрабіць такой тусовачнай пляцоўкай таксама ў прастору перад элеватарамі гарадскімі каля порта, прарубіць там праз порт выхад на набярэжную, што вельмі добра зглушыла б вялікі Мельнікаў луг з цэнтральным паркам, можна было туды на прабежкі хадзіць, ездзіць вельмі зручна, не падымаючыся на Валатаўскую. І зрабіць там у прылеглых тэрыторыях, которые зараз, да рэчы, вельмі актыўна скупаюцца прыватным бізнесам, там адкрываюцца аўтамайстэрні, розныя падобныя установы, але вот калі б там людзі хадзілі, там бы аўтаматычна бізнес пераарыентаваўся на іх патрэбы, там адчыняліся б кафешкі. І у той зоне, да рэчы, гэта нікому не замінала, да? Там могла бы музыка граць, іначай это могло б стаць крутым тусовачным месцам. Я хацеў казаць, вось, набережная, вось праблема набережной и парка как раз таки связанность.
так, когда вот больше город ближе находится к той же самой набережной, когда больше, например, связанности с соседними районами, тогда она начинает работать, там больше пешеходный трафик, там появляется, возможно, какой-то бизнес. В Гомеле набережная большая, достаточно обустроена скамейками, однако там все время пусто, даже сравнить у нас Речице, да, 65 тысяч населения, так как у нас застройка стоит впрямую к набережной, она постоянно работает. Даже в 6 часов утра там постоянно кто-то ходит, пробежки делает. В Гомеле проблемы. И вот как раз если бы сделать, соединить, например, и велодорожка, это не так дорого было, и пешеходная, и шведскую горку с монастырьком соединить, вот там в тупик А, уходит вот этот бесплатный туалет и все остальное, и соединить это с Волотовой, ну, по-перше, з'явився би велодорога, яка би у 20-хвіліновай доступнасці весь город магчыма было праехаць. Вось гэта разорванасць Гомеля, якая вось планіровачна, і гэта самая вялікая праблема Да, горада, просто разорванасць. бок Оно бы монастырка, з'яднала все. у бок монастырка рабіць такі праход складана, тому што там будзе чыгуначны мост, чыгуначны мост у нас гэты кшталту стратэгічныя аб'екты і Так. і таму там просто так тэрарыстаў Ну, просто не такая вялікая па памеру гэта. Пра спорт прарубіць, адгарадзіць неяк праходзік якраз на у бок Мельнікавай луга, і ўжо вельмі шмат магчымасцей Шмат. заявіцца трафік. Альбо зрабіць, была ідэя ў свой час візуалізацыя аднаго гомельца пад Пралетарскай, вось там, дзе у нас лебедзі плаваюць, зрабіць туннельчик з выхадам на вуліцу Спартака, да, здаецца, завецца, за аблвыканкамам. І таксама у вас з цэнтра горада вы можете не праз парк спускацца, а тут за 1 хвіліну вы ўжо таксама з'яўляецеся на набережной. Так, хвіліначку. Па-першае, людзі там падалучались. Скажу, што з намі гомельскі гарадскі актывіст Евген Меркіс, у яго ёсць YouTube канал, спасылка в опісанні. Па-другое, мне кажуць, так, што данаты не змяніліся, яны не агучаюцца. Не ведаю, гэта так. Зараз трэба праверыць. Хвіліначку. Таму што секундачку, хвіліначку. Они павінны былі агучацца, але заўсёды гэта з'ява чамусьці не працуе. Ну, да, что еще могу додать? По набережной, да, вечная проблема, что у нас набережная. Так, не было ніякіх донатаў, не ведаю, што вы кажаце. Вось. По набережной вечная проблема наших советских часов, что их вельмі часто выкарыстоўваюць як такие широкие просторы, где газончик идеально подстриженный, дрелки и все, и нема ніякай движухи. Это место, где вы можете просто снова пройти с кнопки А в кнопку Б, ну и максимум посидеть на нейкай лавочцы там, с каханой. А больше их ни для чего не выкарыстоўваюць и боятся выкарыстоўваць. Бо вот у нас у Гомеле приватный бизнес туды неохотно пускают. Что я маю на увазе? Я маю на увазе хотя бы поставить некие фудтраки, некие пляцоўкі, которые гадуюць там морозивом. Там, конечно, мне здаецца, что замешаны таксама некаторы коррупцыйны складнік, потому что некаторы бизнес у нас пустили, они поставили такие свои наметы ближэй там до Нема, летние такие пляцоўкі, але это конкретных досыць статусных фирмаў. А некие іншыя маленьких ИПшников, которые могли бы вельмі хутка заполнить набережную и насытить ее хоть некой движухой, хоть с некими прапановами, хоть некой магчымасцю нешта набыць, выпить, поесть, вот не пускают. И у нас в вынику вот пустая, голая набережная. Да, с пригожей плиткой, да, с догледженными газонами, с некепскими дрэвамі, але голая, мёртвая, паўночна-караївка. Я ось таксама уяўляю, калі не было гэтага закону, калі забараняецца, напрыклад, піва там у грамадскіх месцах і гэтак далей, у нас набережная ў горадзе была запоўнена вечарам у 2-3 раза больш, чым зараз. І гэта таксама, але нават даже кафе, там ёсць Нема, як вы кажаце, але я не бачу, гомельская набережная пустая. Больш за тое, мне ёсць такія клопаты аб гомельскім пешаходным мосце. Ён, как была там дзірка ў маём дзяцінстве,
Я яе Так. пужаўся, так она і застаецца. Гэта візітная картка, гэтак далей. Я ведаю, што там быў такі вялікі генплан Гомелю, дзе там увогуле касмічны такі горад. Там было некалькі такіх мастоў. На жаль, так што связанасць не расце. Вось там быў, як ты кажаш, ад Валатавы такі невялікі мост на набережную. Чаму не рэканструіруюць, ну, нічога не робяць з гэтым мостом? Бачу нейкія лясы, але, ну, будаўнічыя. Гроши. На это трэба гроши. Это не той объект, на котором городские чыноўнікі змогуць адзначыцца, показать, что они сапраўды нешта новое зрабілі, да, інавацыйнасць заказаць сваю. Это просто звычайны ремонт. При тым, што пры яго рэалізацыі давядзецца вырашаць шмат іншых пытанняў. У свой час збіраліся яго рамантаваць, і было одно лета, калі на працягу, здаецца, месяца ці дзвюх пешаходы не маглі трапіць на іншы бераг і пачыналі дзейнічаць перавозчыкі на лодках, которые народ там перавозілі. Адпаведна, вот эту праблему трэба будзе вырашаць. Калі яго зачыняць, дык это все, это ніякага пляжнага сезону ў гараджанаў фактычна не будзе. Ну, вось калі б дабудавалі ўсходні абход, жыхарам Валатавы, напрыклад, магчыма было б Але, ну, я так разумею, што, ну, у кожнай канструкцыі ёсць некая, ну, некі срок годнасці, калі трэба рабіць рэканструкцыю. Вось таму цяжка думаць, таму што я бачу, з кожным годам ён как-то выглядае так сабе, на жаль. Вось, але... Калі падсумоўваць, то, як я сказаў, да, праблемаў шмат, некаторыя з іх вельмі спецыфічныя для Гомеля, некаторыя агульныя для ўсёй краіны, але самая галоўная праблема это тое, што Гомель, маючы такі вялізны патэнцыял і ў плане людзей, людскога рэсурсу, інтэлектуальнага рэсурсу, ён за апошнія гады вельмі моцна пачынае адставаць ад іншых абласных гарадоў. За гэта шкада больш за ўсё, маючы такі патэнцыял, як мы яго марнуем і як мы не можам до конца на гэта паўплываць таксама на гарадскім узроўні. Калі я хотел бы, да, закликать усіх тых, хто цікавіцца нашими гарадамі, не заставацца абыякавымі, бо ад нашай актыўнай грамадзянскай пазіцыі залежыць все ж таки яшчэ вельмі шмат. Так, чым больш мы будзем змагацца, заходзіць на петішн, на 115 і гэтак далей, тым больш яны будуць мець ціск такой, пад якім ужо хоць штосьці будуць рабіць. Таму ось, калі параўнаць Гомель нават з Брэстам, ну, раней Брэст казаўся такім больш правінцыйным горадам, чым Гомель зараз. Вось, а Гомель, ён знаходзіцца побач з двумя граніцамі. Вось. У Гомеля вялікая гісторыя, колькі я размаўляю з экскурсаводамі і колькі я чаго ведаю. Напрыклад, даже вось проста побач з будынкамі таго ж Мусінскага ці з гістарычнымі зрабіць добрага дызайну, напрыклад, такія стэнды. Ну, шмат чаго магчыма было зрабіць у Гомелі. Гомель вялікі горад, чаму вось, напрыклад, авіазлучэнне дрэннае. І калі, ну, вось, не укладываць велізарныя сродкі, а просто лагічна ўсё рабіць, то горад праз гадоў 5-10 быў бы сапраўды вторым горадам у рэспублікі, а не так, ну, як зараз, калі вось гэтат хлопчык песенька планета прыехаў па Гомелю, яму там сельмаш, гопнікі, вось працоўніцы з нізкай сацыяльнай адказнасцю, і ён кажа, ну, людзі здесь добрыя, кажуць пра такія гарады. І я сиджу і думаю, такі вялікі горад быў, а зараз вось, ну, калі паглядзець, ну, ось бросаецца ў глазы гэты сфінкс і гэтак далей. Вось, у нас, я хачу, каб людзі нешта спыталі, магчыма, буду агучваць, і ты адкажаш, я адкажу. Задавайся свае пытанні мне, Яўгену, наконт Гомеля, наконт урбаністыкі, таму як Яўген таксама ведаеце ў гэтай спецыфікі. Я так бачу, што ты вандраваў па шмат гарадах Еўропы. Вось. Таму друкуйся свае пытанні, будзем адказваць. Так, зараз пачытаю, што тут... Ну, не буду чытаць гэтага 7 грэхоў, гэта такі тыповы электарат. Шаурма трэба яму, вось, як у каменнай горкі, працоўніцы яму трэба, нізкай сацыяльнай адказнасцю. Ага, так, зараз буду чытаць... Там есть несколько кафе. Ага, так.
В сквере Громыка нет общего архитектурного стиля, поэтому, думаю, трудно было бы найти универсальный дизайн для пространства. Знаете, Москва вообще архитектурная цепляп, однако, когда там делают общественное пространство, нормальные люди с подходом, то появляются хорошие такие вещи, как Зарядье. Ну, Зарядье — это мировой уровень, например, как там многие-многие громадские просторы, общественное пространство, которые украшают город. А сквер Громыка можно было бы очень круто сделать. Так, был какой-либо движ с тем туалетом за 2 миллиона долларов в Гомеле? Ну, его построили. Вот. Ну, движ може мається на увазі громадський, тут може питання обмежованості сил городських активістів, тому що протестувати, особливо в інтернеті, без лайків ставити, подобним ідеям шмат хто може, а коли треба просто елементарно допомогти сходити до неких чиновників, ці допомогти які зворот скласти, то таких активістів вельми мало, і охотних вельми мало. А тих, хто є, вельми часто займаються ще іншими городськими проблемами, і у випадку з туалетами просто так склалася ситуація, що не поспели вже нічого організувати. От по флагштоку зараз поспели, поглядим, як буде просовуватися ситуація. Я все ж таки сподіваюся на коронакризис, на те, що влада уходить розум, все ж таки не доводить до гроха і не реалізовує такі дорогі проекти в умовах відсутності часто элементарно масок в тих же установах оховы здоров'я, которые, мне здається, більш необхідні зараз, ну, фінанси у той сфері, чим на палку в центрі города катати. На конт туалета, ось, ну, гэты хейтер друкуе, што на 750 кускоў баксаў каштаваў і так далей. На конт туалета на набережной Гомеля не хапала туалета, але не хапала ў том канцы. Там ёсць месца з большым пешаходным трафікам, чым гэты апендзікс, дакуль не шмат хто ходзіў, вот это новая набережная. Больш за тое, магчыма было зрабіць туалет на прасторы, такія вось коробкі, якія, ну, не гэтыя біотуалеты, а добры такой будынак, але не закапваў пад землю і гэтак далей. Будынак там не маглі рэалізаваць. По сніпам, так? Чаму? Тому что территория набережная, она относится до там, ахоўнай зоны 50 метров. Зоны. Там нельга будовать новое капитальное збудаванне. И тому городские влады, так бы мовить, выкрутились. Типа, мы же не изменяем ландшафт. Ландшафт останется той же самый. Хотя на практике они изменили ландшафт. Они просто вырыли землю 30 метров вниз, таких колізей, да, забетоновали это все. Ну, яны, так бы мовить, выкрутились. З іншого боку, наконт недохопа туалета у нас зараз паводле законодаўства уже больше за 5 год усе установы мусят вас пускать бесплатно. Тому вы могли альбо у Немо сходить, альбо к кватэрніку сходить. Прастора паміж імі можна было придумать іншае рашэнне. Ёсць больш танныя мадэлі таких вялікіх перасоўных прыбіральняў, которые можна набыць в краінах Еўропы, США, это такие вялізныя трейлеры, так бы мовіць, где есть некалькі кабінак. Ёсць мазы туалеты з Петербургу. Да, которые каштуюць, ну, там 100 000, плюс яшчэ абслугоўванне там на год можна закласці на теплый сезон, там что зимой такой великой патрэбы ў гэтым няма, і гэта все равно абышлося у разы эффектыўней. Я бачу, что ў каментарах сказали, что туалеты абышліся, маўляў, за 750 000. Офіцыйна, да, но вот праблема яшчэ ў тым, што у нас апошнім часам вельмі складана адсачыць рэальны кошт такого проекта, потому что вельмі часто на апошняй стадыі з'яўляецца інфармацыя кшталту, а яшчэ трошки грошай подкинула там до стройтрест номер 14 в якости подарунка городу. Благоустройство. Да, и там эта сумма может быть супоставной с коштом самого объекта, то бок, например, там 700 000 дае город на туалет, и еще 700 000 это подарунок от державного треста, сродки которого так само частково идут з бюджета, из наших з вами грошей. Тому номинально знешне так для прессы выглядае, что нібыта подарунок, нібыта ваши гроши на гэта не пайшлі, а ў рэальнасці пайшлі. Таму рэальны кошт больше. Ось ёсць пытанне наконт хуткаснага трамвая. Я хочу адказаць тое, што я думаю, потым Яўген. Ну, канешне, зараз такімі з'явамі гомельскімі, ну, лагічна не чакаць трамвая хуткаснага, але горад па памерам якраз да такога транспарта падыходзіць. Я лічу, што вось калі, напрыклад, у суседніх там Фінляндзіях ці нават даже у савецкіх гарадах
з насельніцтвам 200 тысяч, 100 тысяч насельніцтва рабілі хуткасны трамвай, гэта была транспартная основа горада, то ў Гомелі это таксама было бы добра. Вось. Мы не можам зараз гэтага чакаць, але калі б, напрыклад, все было б добра, так, я лічу, што магчыма было б зрабіць хуткасны трамвай, які бы звязваў савецкі раён, рэчыцкую шашу, напрыклад, з цэнтрам. І я ось думаў, што магчыма зрабіць такое трамвайнае кола. Напрыклад, ну, гэта, канешне, прыйдзецца ўзмацняць масты некаторыя, але ось Сельмаш, Ефремова, і там плануецца дарога да Валатавы, і потым гэта ўсё на універмагі замыкаецца. Магчыма, было бы самыя вялікія жылыя раёны звязаць з цэнтрам і паміж сабой. Гэта было б вельмі добрая, ну, чыста так, эскізная ідэя. Вось, таму гэта маё стаўленне, што трамвай хуткасны ў Гомелі магчыма было бы зрабіць. Гэта трамвай, ён па ширине, ну, по ширине пути, то есть он не занимает много места, можно много здесь сделать и под железной дорогой, туннели и так далее, чтобы вывести, например, линию, которая бы связывала Советский район с центром и на Привокзальную площадь и так далее. Ну, это такие эскизные мысли. А что ось ты, Евген, думаешь на конт хуткаснага трамвая? Трамвай можна было б, ну, хотя уже у нас город так шчыльна забудоўваецца, што не паўсюль ты реалізуеш, но я лічу, што нават калі мы пачнем праводзіць адэкватныя рэформы ў гарадскім планаванні, тым, як функцыянуе, развіваецца горад, калі горад пачне быць самастойным і ў фінансавых пытаннях таксама, і ў краіне будуць праводзіцца адэкватныя рэформы, нават у такім выпадку задумвацца пра трамвай трэба будзе гадоў там праз 20, і у нас гэты час ідзе на вырашэнне тых праблемаў, которых у нас і так зараз хапае, і я лічу, што на гэты час можна проста шмат карыснага эфекту атрымаць ад проста якаснай рэарганізацыі той транспартнай сітуацыі, у которой мы зараз знаходзімся. Просто займацца тым, што мы зараз уже маем. А трамвай, ну, это можна, да, увечары там задумвацца, маляваць розныя схемы. Это тое ж самае, як гомельскае метро, которое таксама не одна схема. Я, здаецца, іх свой час збіраў, у меня 8 іх ляжала, которые на розных форумах збіраў. Быў форум такі, Гомель, забыў, як он называўся, там такая была спрэчка некалькі гадоў назад наконт там, як лініі павінны праходзіць. Да, ну, можна, но это можна вот увечары, па піўко на выходных задумвацца, бліжэйшым часам лепш свае сілы пускаць і свой у рэальны актывізм, не онлайн-актывізм, а вот на тое, каб спрабаваць змяніць горад уже зараз і тут. Это прыносіць значна больш карысці, таму што ад таго, што мы намалявалі 8 схему гомельскага метро, ситуация ніяк не вырашылася. А те люди, которые праз 115 дел спрабавалі нешта змяніць, которые подписывали петиции, которые сами досылали звороты, ходили на прыём да чыноўнікаў, ужо всяго таго дасягнули. Я думаю, что трэба вот по іх, за іх прыкладам ісці. І ў транспартнай сферы таксама. У нас гарадскі актывіст Станіслав Сляхухін дасылаў шэраг зваротаў і тэлефанаваў на прамыя тэлефонныя лініі. Яго узімку, напрыклад, турбавала пытанне адсутнасці ацяплення ў некаторых тралейбусах. Што, ну, звязана проста было з тым, што кіроўцы тралейбусаў эканомілі электраэнергію і не ўключалі лішні раз абагравальны элемент. І вот, дзякуючы такой дробнай справе, як тэлефонныя званкі, пара зваротаў на маршрутах реально пачалі тралейбусы зноў ўключаць. Далі загад. Это вот прыклад такого локального активизма, который значно больше корысти приносит для развития транспорта и для комфорта перасоўвання на ім, чым шараговая, милая, теплая, ламповая схема выпуску трамвая. Это так, але трэба аб чымсьці добра марыць. Я вось пра што кажу, што вось на што трэба увагу рабіць, што павінен даже з такімі ўладамі, як нават у нас і ў Гомелі, напрыклад, рабіць дыялог, ходзіць на прыёмы, з німі размаўляць, як бы гэта было непрыемна, то есть лампава цепло рабіць і петыцыі і гэтак далей. Я ведаю, што такое з німі размаўляць, гэта стрэс, таму што ты вось апынаешся в такой сістэме, дзе яны так сидзяць сумнымі там лицамі, тварамі гэтак далей, але трэба з імі размаўляць, як-то камунікавацца, таму
тады лепей працуе горад, а калі мы жывем у паралельных уселенных, гэта вельмі дрэнна. Вось. Ну, а так наконт грамадскага транспарта, ну, я лічу, што проста, канешне, трамвай добра, але все прынцыпы хуткаснага транспарта можна зрабіць з аўтобусамі, тралейбусамі, і гэта б працавала как перасадачная мадэль, як выдзеленыя полосы, пра які мы ўжо казалі. Вось. У нас у гасцях Яўген Меркіз, гомельскі гарадскі актывіст, ссылка на яго YouTube в апісанні. Вось так, пачытаем, што там. Там всього 7 грехов развлекается, так. Ага, што трамвай у Мозырі? У Мозырі трамвай як працаваў, так і працуе. Ён, не на жаль, а даже, к шчасцю, не гарадскі, хаця я не ведаю, на жаль, ці к шчасцю. Он не гарадскі, ён належыць нафтаперапрацоўчаму прадпрыемству, і былі па генплану у Мозыры планы яго вывесці ў горад, але я не веру ў гэта, таму там яшчэ лядовы палац 10 гадоў будуецца, таму... Ну і ў Мозыры такі рэльеф, што я так лічу, што трамвай у мікрараёны жытловыя можа захадзіць на плоскай часткі горада, а ў цэнтры там такі тады трамвай трэба рабіць, як у Сан-Францыска, у нас не будуць рабіць гэта. Вось. Так. Задавайце пытанне, таму што чамусьці все глядзяць, але не друкуюць, не пішуць. Так, чалавек кажа, што ён залічыў данат. Я не магу гэта зараз праверыць, але калі так, Евгений Кузьмінскі, то дзякуй. Вось. Ввогуле былі вось какие-то, ну, змаганні аб, ну, каким-то турыстычным брэндзе горада, як вось, напрыклад, Горадня ці Берасці робяць хоць якое-то разуменне, ну, гэтага, ці размовы ўладаў, ці вы нешта такога дабіваліся? У Гародні і Брэсце это можа яшчэ лепш спрацаваць, таму што іх рэальна, прынамсі да каронавіруса, быў наплыў турыстаў, адпаведна, горад ужо вельмі хутка зразумеў, што гэта сапраўды карыснае штука для горада і пачаў у гэтым плане нешта рабіць. І ў выпадку гэтых гарадоў распрацоўка брэнда можа быць прывядзе да таго, што гарадскія ўлады будуць яго і надалей неяк выкарыстоўваць, а не просто пакладуць на палічку дасягнення і ўсё. А ў Гомелі менавіта такі сцэнар мне бачыцца больш верагодным, то бок будзе вялікая движуха, конкурсы будуць апублікаваны ў СМІ паўсюль, што вот праводзіцца распрацоўка новага турыстычнага брэнда, потым нешта выберуць, нейкі там візуальны стыль, візуальны код, і это просто будзе ляжаць нікому не патрэбнае. Хіба што ў відзе нейкіх сувеніраў дзяржаўных крамаў. Потому что самое важное это не только распрацаваць его прыгожа, концептуальна, а яшчэ уметь в этом працаваць. І мы бачылі, як такія ідэі нават у выпадку Мінска, да, Think Minsk, проваліліся. Таму мало распрацаваць, трэба яшчэ уметь працаваць. Мінску не ўжылась, некалькі разоў там і лагатып Мінска хацелі зрабіць, а Мінску не ўжылась чамусьці. Вось Берасці, вроде, вось гэты лук прыйшоўся, а ў горадні нават не ведаю, што там. Вось, ну, Гомель, у яго вялікі, у каго пішыць мікрафон, я не ведаю, таму я зараз свой мікрафон налазіў, ён не скрыпіць нічога, гэта была цікавая з'ява. Ну, зараз я ось кажу, што у Гомеля вялікі патэнцыял турыстычны. Па-першае, гістарычна шмат чаго засталося, больш за тое, што Гомель знаходзіцца побач з двумя граніцамі, і нават магчыма было штосьці такое зрабіць, што і з Чарнігаўскай вобласці, і з Бранска прыязджалі да нас. Ну, не ведаю, як гэта будзе, але калі будуць... Зараз наогул каронавірус, таму паглядзім, нам яшчэ трэба будзе як мінімум год-два, каб зразумець, як будзе турыстычны бізнес паводзіць, таму што это множае пытання лоукостераў у гомельскім аэрапорце. Так. Невядома, ці выжывуць самыя вядомыя еўрапейскія лоукостеры, што ўжо казаць пра тое, каб яны у Гомелі свае філіалы адкрывалі. Віз Эйр збіраўся ў гэтым годзе, ці ўжо, здаецца, нават заключыў нейкія пагадненні з Мінскам, і ў выніку што ў нас? Нам трэба яшчэ дажыць, так бы мовіць. Ведаю, нават авіякампаніі такім становішчы, што яны
месяц-два там у них ёсць яшчэ магчымасць пражыць. Я не ведаю, што будзе, таму, конечно, пра турызм гэта таксама, як пра хуткасны трамвай, пака што мы кажам, як это казаць, перспектыўна. Але ну вось якія-то ну вось я пра дызайн-код сказаў, потым я бачыў, як ты намагаўся добрую з'яву зрабіць з стрит-артам. Вось штосьці такое трэба ў горадзе рабіць, пакуль што разумеем каронны крызіс гэты, але што вось будзе чапляць людзей. На жаль, вось як я бачыў твой ролик са стрит-артам, ох, цяжка у нас гэта ўсё рабіць. Гомель, які рэчыцца на апошніх строчках па адчыненасці ўладаў, на жаль. Да. Вось. Ну, кажу параіць всім, пакуль што карона-крызіс, магчыма, такія лакальныя у сваіх гарадах праблемы падымаць, пакуль у людзей больш они не едуць за граніцу, у людзей больш прывязаны свайму месцу і, магчыма, свае лакальныя тэмы гарадскія падымаць і неяк вырашаць. Вось ёсць сайт Petition.by, не так складана зрабіць тэкст на там не такую вялікую колькасць літараў і рабіць там у сваім горадзе некую движуху. Таму рабіце. Вось мне часта пишут, ось в нашым горадзе нешта не так, в нашым горадзе нешта не так у Telegram. Я просто кажу прыкладна, што рабіць, а далей усё належыць ад чалавека ў яго горадзе. Не прыйдуць матолькі, меркісы і гэтак далей кожны ваш горад і не прыйдуць вырашыць вашу праблему. Вось. Таму так. Цікава так прыгае колькасць гледачоў, то яны ёсць, то іх няма. Так. А вось як ты ставішся? Ну, я бачу і пра ўсходні абход, пра магістраль. Ну, Гомелю патрэбны дарогі, якія вывозяць трафік з цэнтра, але вось, напрыклад, поўдзень магістралі, вось як на твоё меркаванне, она разорве горад, ці яна патрэбная ўсё-таки? Ну, я лічу, што у нас ёсць шэраг не толькі такіх вялізных вуліц, як я ўжо казаў, просто элементарна са Шведскай горкі да Богдана Хмельніцкага, бок Любінскага прарубіць дарогу, ўжо будзе вялізны плюс для гарадскога транспарта. І на поўначы у нас ёсць такія аб'екты. Таму можна хаця б з гэтага пачаць. Мне як гарадскому жыхару ўжо хочацца, каб хаця б з гэтага пачалі. Ужо калі няма грошай на ўсходні абход, я разумею, да, і ў бліжэйшы час іх хутчэй не прадбачыцца. Но я бачу, што можна знайсці фінансаванне хаця б на такія аб'екты, той же самы другі мост на Палескай. Да. Таму мне хочацца больш пра практычнае размаўляць, таму што фантазіяваць на тэму падобных вялікіх магістраляў можна доўга. Ну так. Але гэта лепш за ўсё рабіць, калі сытыя часы у нас адбываюцца. А зараз ну, я ось не ведаю, ну, просто такая тэма, што ў іншых гарадах вялікія праекты ёсць, а ў Гомелі няма. Таму, ну, просто думаю, мала ли што зменіцца, напрыклад. І ось чаму такая ось тэма, вроде дзяржава адна, ўсё адно, а Гомель ніколі ні інфраструктурных аб'ектаў было нічога, калі ёсць для гэтага все-таки сродкі, той же Магілёў там банкам развіцця як-то дарабляюць. Я не разумею, чаму так, ну, Гомелі часам ад часу мяняецца кіраўніцтва, але ўсё стаецца. Але, магчыма, кіраўніцтва, головы на вяршыні мяняюцца, а так все застаецца. Я не ведаю, чаму. Ось, на твою думку, чаму так ось? Ну, это арганічнае развіццё сістэмы кіравання, то бок яна ўжо даўно была створана па вельмі іерархічным прынцыпе на ўсіх узроўнях улады, дзе самае галоўнае, каб твой начальнік быў шчаслівы, а штосьці рабіць для насельніцтва, для гараджан, для іншых, это не твоя прерагатыва, і плюс эта сістэма вельмі жорсткая. То бок не трэба ўяўляць сабе, што ўсе чыноўнікі такія пузатыя каты, которые нічога не робяць. Не, это вельмі жорсткая канкурэнтная сістэма, просто там прынцыпы трохі іншыя, да? То бок там адбор ідзе не па прынцыпе самых таленавітых, самых разумных выштурхоўвае наверх, а там наадварот яны як павукі ў слоіку, ў банцы,
спрабуюць адзін аднаго з'есці, і ў выніку у нас ідзе адбор па негатыўных крытэрыях. Бок наверх прабіваюцца тыя, хто умее правільна сябраваць, падлізвацца, рабіць прыгожыя справаздачы, эфектна пускаць пыл у вочы кіраўніцтву, выслугоўвацца, вось як 2 падземных туалета, шмат хто кажа, што это была апошняя прыступка, дзякуючы якой дворнік змог пайсці далей з пасады губернатара так званага. Таму вось это агульны крызіс гэтай сістэмы. Яе трэба змяніць, проста прынцыпы трохі інакш рэарганізаваць, больш самастойнасці дадаць, і тады ў нас разумныя людзі з'явяцца, яны ёсць. Проста ім няма зараз як сябе праявіць у гэтай сістэме. Это не толькі гарвыканкам, это на ўсіх узроўнях. Бо гарвыканкам, там нейкія архітэктурныя аддзелы і так далей. Нават у такой краіне, як Расія, дзе ўсё таксама дрэнна ў палітычным стане і так далей, але там крыху засталася выбранасць нейкая, крыху засталася іншыя справы. І бачна, як даже мэры гарадоў там таго ж Варламова к сябе прыглашаюць, робяць штосьці, тыя ж паркоўкі, штосьці вось заўсёды, канешне, ім трудна, не вось гэтай старай закалкі, але хоць нешта робяць у сваіх гарадах. І, канешне, бачна ўжо разніца. Бачна таким невооруженным взглядом. Вот. А когда просто что-то покрасят, просто эти мафы с туями поставят, это все косметически на самом деле. Кстати, наконт мафов с туями. Я так, кожны маф этот бетонный, я так разумею, вельмі шмат каштуе, ось якія наставили по всему городу. Колькі не каштуюць, я уже там зараз не прыгадаю, десь была ў свой час інфармацыя з тэндраў, минулым годзе, поза мінулым. Но тут же яшчэ трэба дадаць грошы на іх усталёўку, то бок іх же забіраюць на зіму. З плошчы Леніна з вуліцы Савецкай, это бетонныя клубы. Вось гэта яшчэ грошы, которые трэба плаціць кожны сезон. Іх мала было купіць, іх яшчэ трэба кожны сезон, іх прыбіраюць на зіму, потым там чысцяць і зноў прывозяць, дзесьці захоўваюць. На гэта і тут пішуць. Вось пытанне цікавае. Які герб правільны, з крыжом ці з рыссю? Я не могу сказать правильно, потому что у нашего города так склалась история, что у нас есть 2 герба, и тут пытание того, как мы будем с этим працаваць. Мне здаецца, что во все стагоддзі заўжды перамагалі розныя канцэпты інклюзіўныя, а не эксклюзіўныя. Калі мы будем эксклюзивно себя поводить и выбирать некий только один герб, то это значно горше, это нас будет сбеднять. Я мяркую, что при правильном подходе можно было бы працаваць на дадзеным этапе с 2 гербами. Потому что когда мы зараз просто поменяем рысь на крыш, никто этого не зразумее, люди уже выросли с рысью, шмат для кого она стала символом города, они этого не зразумеют. Відповідно, навошта нам такие герб, который не прымае большую частку насельніцтва. Тому на дадзеным этапе я просто популяризовал бы обидва гербы, выпускаў пра гэта праграмы, друкаваў пра гэта кніжкі, таму што у выпадку з гербам з крыжом у нас дагэтуль няма нават яснасці, які быў яго фон, чырвоны альбо блакітны. Там яшчэ трэба гісторыкам разбірацца. Таму самая галоўная ўвага і ўменне з гэтым працаваць. Так, вось я таксама здолен з табою, і той герб вельмі цікава выглядае. І калі вось зараз, як ты кажаш, рэзка змяніць, то гэта прывядзе к абратнаму эфекту. Это же можа быць бренд, да, Гомель горад 2 гербаў. Так. Такая традыцыя фактычна ўжо складваецца, але дзякуючы аматарам. Мы бачым, як, напрыклад, гомельскія фанаты футбольныя, яны пераважна выкарыстоўваюць герб з крыжам, больш апелюючы там да гісторыі. Але не саромляцца выкарыстоўваюць герб там з рыссю. Таму калі ў такім фармаце нармалёва, это ж наадварот нас толькі узбагачае. Кажуць, крыж з рыссю. Так само. Просто, калі і той герб ніяк нікаго не аскарбляюсь, добра выглядае і добра. Вось у нас у Рэчыцы, я памятаю, што ў 2003 ці 2004 годам хацелі зрабіць новы герб,
и там паміж пагоні такая была помесь маскоўскага герба з непонятна чым, і потым там не зразумелі, што за кап'ё, што там чаму. І добра, што пагоня засталася, але ну, цікава, вось Гомелі два гербы, яны не похожыя на іншыя. Таму вось пагонь, напрыклад, якія не добрыя, але у Беларусі зашмат. А рысь, напрыклад, вось, ну, гэта в Беларусі, я так разумею, адзіны такой герб, і крыж таксама, таму што вельмі добра, калі б вось на грамадскім транспарце больш была геральдыкі, больш какого-то дызайн-кода асабістага. На жаль, пакуль што гэта все далёкія паняцці. Хвасць пра сваякі, ага, понятно. Так, 90-е хацелі замуціць мікс з пагоні і жытнёвых вянкоў з васількамі. Я зразумеў. Быў такі мікс, гэта пра дзяржаўную сімволіку. Шмат чаго хацелі. Вось. Цікавыя былі там прапановы, але як здарылася, вось. Так здарылась. Понятно. Ось новые люди зайшли. Яшчэ раз скажу, что у нас блогер, громадский активист города Гомеля Евген Меркис, ссылки на его в описании. Вас больше прыйшло, задавайся пытанні. Таму пакуль што час еще крыху ёсць, можем падказваць. Ось Дмитрий Рагозенко, добрый вечер. Дмитрий, задавай свои пытанні по Гомелю, ці, магчыма, даже по Гомельской области, вогуле по урбаністыкі мы можем на гэтыя вопросы адказваць. Ось я пакуль што задам. Я не быў, вось ты быў у Лондоне, так? Якія ў цябе ўражанні гэтыя вось такой, там забудова ёсць, так, і вежы ёсць, так ёсць, і таунхаусы, там 4-5 павярховікі, ось там такая цікавы такой архітэктурны вінегрэт, і ці добра там ён выглядае, вось як у цэнтры, ці у большасці раёнаў, так як у Москве, што ўсё друг з другом канфліктуе, ці там добра гэта зроблена? Ну, конкретно в выпадку центра Лондона, я б сказаў, што яны досыць гарманічна выглядаюць, бо ўсё-таки там працуюць прафесіяналы, яны хоць неякалі імкнуцца ўлічваць навакольнае асяроддзе. Это, дарэчы, праблема нашых архітэктараў вельмі часта, што яны не ўлічваюць, як будынак будзе ў цэлым глядзецца. Сам будынак свой можа быць цікавы, але не ўлічвае асяроддзе. Іншае пытанне, што ускраіны звычайныя у брытанскіх гарадах, яны выглядаюць таксама вельмі аднатыповымі. Такія часта бываюць у жылых кварталах вуліцы доўгія, дзе дамы просто скапіяваныя Ctrl-C, Ctrl-V. І я спрабаваў разабрацца, чаму ж так, чаму жыхары хаця б не імкнуцца неяк разнастаіць выгляд гэтых дамоў, неяк там пафарбаваць інакш і все такое. І там дзве праблемы выявілася, ці спецыфікі. Першая это тая, што досыць жорсткія, канешне, розныя нормы, заканадаўства дзейнічае на тое, каб змяніць нешта, трэба атрымаць дазволы, калі не кожны хоча гэтым займацца. А па-другое, это відаць частка такой пратэстанцкай яшчэ маралі, калі самае галоўнае ў доме мусіць знаходзіцца ўнутры яго, і няма чаго тут лішні раз выпендрывацца і свой дом рабіць іншага выгляду. Але ў цэлым, ну, для мяне было незвычайна такое бачыць, нават у Германіі, дзе таксама бываюць такія мікрараёны з нейкай, можа быць, малапавярховай забудовай, але бачна, што адна фірма-забудоўшчык была, дамы трохі падобныя, але ўсё роўна жыхары хоць трохі іх разнастаиваюць, інакш робяць планіроўку ў сваіх там садах, фасады трохі там фарбуюць, неяк змяняюць. А ў Брытаніі часам ідзеш, ну, просто Сім-Сіці, да, вельмі доўгія вуліцы, дзе ўсё выглядае вельмі аднатыпова. А ну цэнтр вялізнага горада, ну, зразумела, што там все будзе лепш выглядаць. Ну, цікава, зараз шмат вежаў набудавалі ў цэнтры, але глядзяцца не вельмі добра. Даже ось тая крывая там такая, это Магніцкі ці хто пабудаваў. Вось, пашлі цікавыя пытанні. А вось хейтер напісаў, у управлення капітальнага будаўніцтва не хапае Лондону. Цікава. Ось я уяўляю, што бы там было, калі б там быў УКС. Так, что думаете насчет речного транспорта у нас в стране, в том же Гомеле, например? Ну, я скажу, что он у нас погибает, и речной транспорт это же не только два катера посажу там по Днепру покататься. Ну, это мое мнение, и река это недооцененный потенциал, особенно Гомельская область, где у каждого города есть крупная река.
ну, на наш масштаб крупная, и это дешевле перевозки даже тех же грузов, чем железнодорожная. Просто раз в год чистить дно, это не так и дорого. Вось. А што Яўген думае наконт рэчнога Ну, тут транспарту? пытанне ў тым зноў жа за савецкім часам шмат хто сумуе, што раней спорт быў у гомелі ого-го, но это было звязана яшчэ з тым, што не так добра была чыгунка развіта, не так хутка перасоўваліся грузы, не было такой патрэбы зноў жа в такіх маштабах перасоўваць. І часам рачным транспартам грузавым можна было на баржах шмат чаго сплавіць. Зараз гэта значна эфектыўней на грузавіках якасных перавезці альбо чыгункай, і адпаведна таму порт сваё грузавое значэнне шмат у чым згубіў. Мог бы развіваць, но для гэтага трэба ў цэлым паляпшаць умовы для дзейнасці бізнеса. Калі казаць пра рачны транспарт у плане забавы, каб пракаціцца на кацерах, то тут таксама трэба зрабіць розныя датацыі, можа быць льготы, можа быць, каб там першыя 5-10 гадоў нейкі зніжаны падатак плацілі падобныя установы, калі яны, напрыклад, у горад прывязуць нейкі новы кацер. Это могло послужить бы стимулом для того, как новые фирмы приходили в город, бо ездить на этих всех старых советских прогулочных катерах часом уже не так зручно, не так комфортно, и уровень потребования до комфорту подвысился. Уже хочется и фоточку Инстаграм запилить с этого парохода, праз Wi-Fi, каб тебе нормалёва обслужили не горшему кватэрніку, і не зразумела, чаму ты заплаціўшы грошы, мусіш ад усяго гэтага адмаўляцца. Таму тут трэба рэформы больш шырокага маштабу праводзіць, не толькі на ўзроўні горада. Вось, пытаюцца па рассылкі хутчэй, чым цягніком. Я так разумею, што не хутчэй, але ў Савецкім Саюзе было судно на падводных крылах. Да, У кіевскім вадасховішчы яно набывала хуткасць 100 км за гадзіну, мне так казалі, я не быў, але так. Вось, так, указ Лондона, чтоб лебедзей поставили, газ по крыше. Так, што думаеш пра праект Е40? Я не ведаю. Добра, канешне, калі рака жыве і параходствам, але там шмат пытанняў па экалагічнасці, таму я не буду казаць добра пра яго. А што ты думаеш, напрыклад? Ну, тое ж самае, да, па экалогіі ёсць вельмі шмат пытанняў, ёсць шмат пытанняў наконт эканамічнай абгрунтаванасці ўсяго, наконт таго, як мы зможам з гэтым скарыстацца. Я разумею, іншыя краіны яшчэ там, которые будуць пускаць свае караблі з Паўночнага мора ў Чорнае, там, да Турцыі. А вот каб Беларусь ад гэтага штосьці займела, акрамя экалагічных праблем, я сумняюся. А зараз зноў жа яшчэ і каронакрызіс накрыў, таму мне ёсць сумневы, што гэты праект будзе так паспяхова рэалізоўвацца ў бліжэйшыя 5 год. Пытаясь хейтер мяне, ты што, Грета, што вопросы па экалагічнасці задаваць? Як бы я не і ўсе астатнія не ставіліся да Греты, па-першае, экалогія гэта вельмі вартая тэма, а па-другое, Прыпяць праходзіць праз зону адчуждзення, і там как бы я не лічу, што там трэба штосьці рабіць з дном і гэтак далей. Да пойдзе ўніз па цішэнню. Вось. Так, пагранічнікі на катамаране. Ну, там ёсць магчыма рабіць кантроль і з рэчнымі сродкамі транспарта. Вот, так. Ну, я вось памятаю, в Гомелі, ну, ёсць гэтая прагулачная кацера, і там калісьці было такое, што затонуў кацер. В дзяцінстве ці калі это было 5-6 год, 4. Але зараз там таксама 2 плаваюць вось гэтых, Ну, здаецца, 2 плавае. Ну, просто я давно ім не карыстаюся. Нічога не мяняецца, але ў дзяцінстве была ў мяне мара на гэтым карабле праплыць, я адзін раз усё праплыў за ўсё жыццё. Вось. Так. Так, школу напрагуліваўся. 7 грехоў. Я разумею, што ты школу прагуліваў, я быў добрым хлопчыкам. Так. Ну, цікава, зайшло людзей, але пытанняў наконт вось Лондона я хацеў яшчэ спытаць, што там сістэма транспарта вось мне цікавіць, таму што, па-першае, там вуліцы ў цэнтры ўсе такія, як это казаць, ну, там старая забудова, так, і, ну, они все так ходзяць туды-сюды как-то
Короче, беспорядочная улица. Вось, а старая сістэма метрапалітэны, она добра працуе, ці ёсць там такія вось з'явы, як Нью-Йорке ці Токіё, што розныя маршруты і там доўга чакаць там поезда. Вось гэта як? Ну, калі карыстацца аўтобусам прямо ў гістарычным цэнтры горада, то можна шмат часу згубіць, бо там вельмі шмат перакрыжаванняў, ён будзе стаяць. Калі трохі ад цэнтра ад'ехаць, то і аўтобус вельмі хорошы транспарт, ён працуе эфектыўна, яго укладваюцца сродкі, ён вельмі зручны. Інфармацыя пра ўвесь транспарт можна і атрымаць праз мабільны дадатак, дзе ўсё будзе працаваць як па гадзінніку. І праграма за вас складзе ўсе маршруты, нават з перасадкамі, праехаць 3 станцыі на метро, потым перасесці на аўтобус, все это будзе цудоўна працаваць. Калі казаць про метро, то яно, конечно, старое, и там есть разные линии, есть линии, которые давно были побудованы и просто конструктивно могут замещать вельми маленькие техники, то есть такие техники со скошенными углами. Ну так. Так стоять. Есть больше широкие. Мне что не сподобалось, ну, что сподобалось у метро, ну, зрозуміло, що воно разнастайне, цікаве, неординарне, працює, в принципі, не кепсько. Хотя на некоторых станциях не было незручно, потому что там, например, 2 разных техника ездить, и треба сошить за своих. Потому что, коли сядешь не на той, то он после 3-й станции там направо, умовно кажучи. Ну вилочное, так. Вот что мне не сподобалось, это то, что оно досить душное, там с вентиляцией есть проблемы, они делают еще вельми шмат, где пластиком оббивают все стены внутри, и это, конечно, при теплом надворье створало додатково такие эффект. Ну і часом здаралися збої, коли на станції збиралось людей просто вельми шмат, і доводилося потім просто як сардельки їздити в бочці. Бувало такое. Сардельки. Задаю цікаве питання, але я думаю, питання таке без, ужо адказ ёсць у пытанні. Як мяркуюць тутэйшыя урбаністы, ці трэба захоўваць беларускую традыцыю царква, касцёл, сінагога на цэнтральнай плошчы? Гомелю не хапае, вось трэба, ёсць там паркоўка ля Леніна, але Яўген далей распавядзе пра гэту тэму. Адказваючы на гэта пытанне, да, тут адказ ёсць, конечно, трэба захоўваць, калі это ёсць, а што рабіць, калі няма? То есть у Гомелі застаўся толькі Петропавловскі сабор на цэнтральнай плошчы. Калісьці быў касцёл, энтузіасты прапаноўвалі сваё бачанне цэнтральнай плошчы, каб там все-таки адрадзіць будынак касцёла. Чаму я кажу будынак, потому што зноў жа пытанне, ці мусіць ён зараз функцыянаваць як касцёл, потому что все наши пригожие мары, тем, как вот, все культовые будинки належали верникам, это ж одна справа мары, інша справа реальність, да, ці хапаю. Так, не так шмат вернікаў, сапраўды. Не так шмат вернікаў, да, з іншага боку, да, ці погодзяцца з гэтым гарадскія ўлады. Но іншая справа, што конкретно по цэнтральнай плошчы Гомеля можна было адрадзіць, так бы мовіць, будынак касцёла, але, магчыма, ён бы меў уже зусім іншае функцыянальнае значение, музей, там некая заля для концертов. Такий випадок у нас же есть в Мінську, да, в Троїцькому Продмісті, де один з колишніх католицьких храмів одрадили, там зараз відбувається концертна зала. Шмат дзе ў Еўропе гэта камерныя залы ці нешта такое, але будынак ён з функцыю мае, па-першае, дастапрыкметнасці, так, і некую іншую, не абавязкова, щоб гэта было пад вернікаў, таму, напрыклад, я так разумею, католікаў вернікаў не так шмат, чтобы рабіць шмат касцёлаў, зараз сапраўдных вернікаў таксама не шмат. Наконт хацеў яшчэ казаць плошчы, паркоўкі ля Леніна, як вось там, я не разумею, такая плошча абыякавая, магчыма, вось калі зімой тактычным урбанізмам, условна ёлкай ці нешта там ее робіць больш жывой, але так як плошча, она забудована толькі з 2 бакоў, як там зрабіць выразную архітэктурную рэканструкцыю, каб она выглядала, ось гэта маё пытанне, больш-менш як еўрапейская плошча, таму што з іншых бакоў там няма забудовы. Ось. У нас была множа вядомая візуалізацыя гомельскіх архітэктараў маладых, незалежных, дзе яны прапаноўвалі трохі інакш арганізаваць рух па цэнтральнай плошчы нашага горада, і тады можна было б частку ейнай прасторы выкарыстоўваць не толькі ўзімку, а і круглы год. Якраз такі аднавіць касцёл, адпаведна перад
касцёлам і перад тэатрам у нас тут была прастора, дзе можна было б нешта рабіць, хадзіць, сядзець. Плошча неяк жыла, да, быў такі праект. Ну, гэтым трэба займацца. Так, задаюць пытанне пра рэформу адміністрацыйнага падзелу. Мне падабаецца гэтая рэформа, але з такой сістэмай кіравання, як зараз, ну што зменіцца? Ну, больш у Мозарці, у Бабруйск пойдуць сродкаў, гэта добра, а так не ведаю. Што вось ты скажаш пра Ну, Палескую вобласць? таких проектаў вельмі шмат, тут лепш давяраць спецыялістам, потому што нашы мары будуць просто такі намінальныя. Да? Нам хочацца, каб Гомельская вобласць была большай, да, но это не заўжды функцыянальна мае значэнне. Іншая справа, што я хацеў бы, каб падобныя праекты вырашалі спецыялісты, і каб яны вырашалі то не толькі ў зачыненых кабінетах, каб была яшчэ нейкая магчымасць азнаёміцца з іх ідэямі да стадыі рэалізацыі. Мы ведаем, што падобныя праекты былі як ёсць як у незалежных інстытуцый, кшталту фонда Льва Сапейкі, который вельмі шмат займаўся мясцовым самакіраваннем, рэформамі магчымымі на будучыню, так і зараз распрацоўваецца на афіцыйным узроўні пры Акадэміі навук. Некалькі варыянтаў адміністрацыйнага падзелу можна вельмі лёгка нагугліць у інтэрнэце, якія варыянты яны прапаноўваюць. Да. Я бачу, там ёсць яшчэ пытанне пра залінейны раён. Да, так, хацеў спытаць. Ну, зноў жа, тут там засілле прыватнага Сектару. Так, прыватнага сектару, з ім варта было б нешта зрабіць. Было б добра, калі б гэта ішло арганічным шляхам, проста за кошт вольнага рынку, добрых умоваў для прыватнага капіталу, тады б яно само неяк замянялася, да? Рос бы кошт зямлі, і адпаведна людзі самі вырашалі, альбо ім прадаць свой надзел за хорошыя грошы нейкай прыватнай кампаніі, который там пабудуе, можа быць, нейкую высотку, нейкі цэнтр гандлёвы альбо адміністрацыйны. Но паколькі зараз у нас гэта ўсё не робіцца і дзяржава сама вызначае, што рабіць, то тут зноў жа хацелася больш адкрытасці, больш каб з гэтым працавалі прафесіяналы, таму што тое, як мы зараз бачым, тое, што робіцца на вуліцы Барыкіна, калі будуюць вельмі не самыя дарагія, ў плане не самыя цікавыя панелькі, да, которые фармуюць выгляд адной з візітовак горада, і калі все двары забіваюцца аўтамабілямі, калі генплан не прадугледжвае там стварэнне ў звальнейным раёне нармалёвага нейкага парка, нейкай зялёнай зоны, а ў ідэале, каб яна яшчэ была злучана з іншымі зялёнымі зонамі. Вось гэта самая вялізная праблема. Но тут трэба працаваць з генпланам, тут трэба праяўляць сваю грамадзянскую актыўнасць. Нам з вами. Вось, напрыклад, залінейны, я так лічу, што ён, калі я ось разумею, што такое залінейны, это вось між Барыкінай і за чыгункай, так? Раён залінейны. Да. Вось, ну вось гэта такія, калі горад дзеляць на часткі шашой ці чыгункай, ці другімі, там рэка, напрыклад, і ён раздробязь, разорваны на дробязі, тады вось узнікаюць такія раёны, як залінейны. Калі зрабіць большую сувязь паміж раёнамі, гэта как бы цэнтр, больш цэнтр, і калі бы там была дадатковая сувязь, напрыклад, замест Мохаўскага пераезда зрабіць, напрыклад, пад жалезную дарогу такі карман, ці што-то у гэтым родзе, там ужо паляпшылась бы сітуацыя сама сабой. Было б зрабіць, так, вось. Ну і я ось успомніў, напрыклад, Барыкіна, быў такі ролик пачатку 10-х, дзе там казалі, якая будзе Барыкіна ў 2015 годзе, 5 гадоў прайшло, там будуць, добра, што так не было. Там вось гэта торговае аборудаванне кола, там падземны гандлёвы цэнтр, шмат развязак, там такія будынкі, Гомель гражданскага праекту, такія тып у нас Дубай, там Нью-Йорк, але аграмадэрное, вось. Добра, што так не адбылося, але тое, што будуецца ўдоль Барыкіна, таксама дрэнная з'ява. Вось. Я так разумею, калі хаціце яшчэ крыху часу есть, да 21, так, будзем. Задавайце пытанні, а потым ужо, мне кажется, доўгі стрым ідзе.
Ну, я ось, ну, наконт залінейнага лічу, што это планіровачныя цэнтры горада, і ось магчыма было бы, каб было два цэнтра, так казаць, цэнтр ось трохгольнік, гэта залінейны, гэта месца, дзе можна шмат чаго асвоіць, дзе ўсе перакрыжаванні, больш за тое вакзал на две стороны. Яшчэ ў планах 60-х, 70-х гадоў гэта было так, але я не ведаю, калі з тэмпамі гомелю гэта будзе адбывацца. Ось, таму залінейны, новы залінейны гэта таксама, як і хуткасны трамвай і гэтак далей. Ось. Ну, украінскую вуліцу, я так разумею, ну, хацелі таксама да Палескай прадоўжыць туды грамадскі транспарт пусціць. Гэта было б добра. Ось, напрыклад, калі бы рамантаваць якіясьці мосты і вынасіць транспарт, щоб не ўсё на прывакзальную плошчу было. Гэта было б добра, але там просто пешаходны мост, выходзі на нейкія задворкі, потым гэта будаўнічы рынок з паркоўкай, ну і ўсё, на жаль. Про трамвай пагаварылі, што наконт дырыжабляў. Ёсць такія з'явы ў Сім-Сіці, ў City Skylines. Ведаеце, ну, дырыжаблі гэта не грамадскі транспарт, як і манарэльс, як і манарэльс даже больш лепей, чым дырыжаблі. Дырыжаблі гэта не сістэма добрага працуючага як гадзіннік транспарту. Это цікава. Знаменитые белорусские площади пустыри. Как лучше переделать данное недоразумение? Вось пытанне цікавае. Ну, я фактычна ўжо адказваў, расказваючы пра плошчу Леніна. Трэба дапускаць да гэтага працэсу проста прафесіяналаў і даць ім нарэшце свабоду для іх дзеянняў, каб яны маглі самастойна вызначаць, што і як з імі зрабіць, каб ім не ўсё дыктаваў гарвыканкам, каб у іх былі пэўныя паўнамоцтвы на рэалізацыю гэтых праектаў і адпаведнае фінансаванне, каб яны могли самі спараджацца, а не толькі атрымліваць нешта з гарвыканкама і выконваць іх замовы. Ну і ў ідэале, да, для вельмі вялікіх аб'ектаў можна было плаціць, ну, ўжо вяртацца да практыкі, не вяртацца, а прыходзіць да практыкі нармалёвых адкрытых конкурсаў публічных. Да. Я уже приводил приклад с центральным сквером, маленький такий конкурс, звязанный с его с малыми архитектурными формами, что можно было бы забить, чтобы дал конкурс подобный. Но можно было бы такое и выпадку, например, центральной площади Гомеля разладить. Я думаю, что шмат архитектурных бюро могли бы долучиться для этого, бо для их это завжди спроба прорекламовать себе, показать свои некие решения, а чым больш будзе ўдзельнікаў, тым лепей будзе якасць. Ну, галоўнае, каб была таксама адкрытасць у гэтым, каб гэты працэс, каб гарадскія архітэктары, калі яны будуць без конкурса распрацоўваць нешта, каб яны неяк хаця б паказвалі гараджанам, што яны будуць рабіць. Не на апошняй стадыі, калі ўсё ўжо запланавана, намалявана, а хоць неяк раіліся, зладзілі шэраг прэзентацый сваіх ідэй, сабралі фідбэк, апрацавалі яго, потым у форме там дакументаў, PDF-ак нейкіх вывесілі на сваіх сайтах, кшталту вот мы выступалі за гэта, а потым атрымалі водгукі пра гэта, і мы зараз прыйшлі да разумення вось пра гэта. А наогул мы выступаем за наступныя прынцыпы. Мы хочам, каб цэнтральная плошча там была жывой, перастала быць тупо паркоўкай. Калі мы зможам з гэтым усім азнаёміцца, калі мы зможам прымаць в гэтым удзел, калі мы зможам давяраць спецыялістам, которых мы будем ведать, которые будут не в закрытых кабинетах сидеть, тогда, я думаю, будет все добре, не только у Гомеля. Так, ну і у меня такое ўражанне. Ну, па-першае, ёсць, зараз хутка кажу, бо новае пытанне. У меня есть такое ўражанне, што часцей за ўсё даже на архітэктару ўплывае заказчыкі, там ось, а давайце так, каб з космосу бачна было, мы ось холы намалюем такія з брусчаткі, ну і гэтак далей. Заўсёды плошчы не жывыя, таму што, ну, я так разумею, што не тыя даже людзі, хто па гэтым спецыялізуецца, робяць, і шмат сродкаў ідзе на гэтую плітку, шмат сродкаў на гэта ўпрыгожванне, і па ітогу проста пустыр, дзе, ну, выгуліваюць максімум сабак і гэтак далей. Пытанне, якія варта гістарычныя будынкі, акрамя касцёла, адбудаваць, па-твойму, каб сфарміраваць больш-менш цэласную гістарычную тканіну, калі гэта магчыма? Тут можно поглядеть на те идеи, которые объединение, супольность, пошуки старого Гомеля робили, недавно и фильм выпускали, где они показывали некоторые будинки.
по улице Советской, которые можно было реконструировать, вернувши им гістарычны выгляд. Ну, як уже згадывалася, можно было б касцёл аднавіць, можна было б у нейкім відзе пераасэнсаваць будынак сінагогі, хаця б частку яго адбудаваць, альбо ў якасці такога помніка, альбо ў якасці нейкага знешняга будынка. Можна было б частку забудовы вярнуць на прастор паміж вуліцай Баумана і медыцынскім універсітэтам, тому што зараз там фактычна пустая плошча, дзе збіраюцца людзі проста каб потусіць і больш нічого не адбываецца. Можна з дапамогай дакументаў было б аднавіць там старыя будынкі. Ну і, канешне, тут можна хутчэй не зусім пра аднаўленне гістарычных будынкаў казаць, а яшчэ і прыгадаць пра праекты стварэння гэтага скансена, да, то бок асобнага нейкага раёнчыка, куды можна было б сабраць найбольш каштоўныя і цікавыя адметныя драўляныя будынкі у Гомелі, которые яшчэ ўяўляюць нейкую каштоўнасць, адрамантаваць іх, зразумела, па магчымасці захоўваючы арыгінальныя элементы, таму што калі зрабіць іх проста на ноў, то яны губляюць усю каштоўнасць, это будзе кітайскі такі варыянт, фейкі. І каб гэтыя будынкі не проста стаялі, гнілі пад вольным небам, а каб яны функцыянальна нейкую новую роль набылі. Каб там былі крамы, кавярні, нейкія бары, те ж самыя. У нас такую візуалізацыю ў свой час рабіў архітэктар Сергей Ляпін, ён прапаноўваў рабіць это на прасторы там, дзе вуліца Садовая знаходзіцца, там таксама такі пустыр знаходзіцца. Таксама была б некепская ідэя, да? Побач з гістарычным цэнтрам у вас знаходзіцца раёнчык, дзе заўжды адбываецца нейкая движуха, дзе вы можете з гораду сталінскага ампіра, нейкіх хрушчовак трапіць у зусім іншую атмасферу, все кампактненько, дзе заўжды ёсць нейкая движуха. Вот таксама ідэя вартая выплатнення. Мне кажется, что я бачыў гэту ідэю. Вельмі цікава, так, таму пра ратушу нагадайце. А ёсць ратуша ў Гомелісе? Я нешта не памятаю. Ну, з ратушай не все так просто. Яна была ўвогуле гістарычна? Были некоторые звесткі, што нібыта была ратуша, но это не та. Так, калі нема малюнкаў на вас. Фейкавая расійская ратуша хутчэй была, а якой была ці не была яшчэ за часамі Рэчы Паспалітай, это пытанне да гісторыкаў. Ён быў спачатку разабрацца, ці было ў горада магдыбургскае права там до конца, якое менавіта, таму што яно розных градацый бывала. Разобраться с городской планировкой. Что казать, у нас, например, есть судовный план Гомеля 1799 года, когда еще только палац пошли будовать, а еще башный роу оборончий вокруг Гомельского замка. Але няма легенды до этой мапы. Да? Это вот питание про то, насколько мы ведаем свой город, что нават такое крутое питание до этого не доследовано. Никто просто элементарно при открытости межаў и архивов не съездил в Варшаву, не занялся этим питанием, не знайшоў описание до этой мапы. Я так кажу, что Гомель... Так. Гомель гістарычна до падзелу Рэчы Паспалітай, я так разумею, был меньшым горадам. Это уже пасля Паскевіча гэта сетка вуліц треугольника бліжэйшаў. Она сходзіцца, Леніна Савецкая, сходзіцца на купале палаца Румянцевскага. Таму я так разумею, што ў часах Рэчы Паспалітай гэта быў не настолькі вялікі горад. Напрыклад, у мяне тут мапа ВКЛ вісіць, і Рэчыса тут, без крыўд, але нагадае абласны цэнтр, так. А Гомель, на жаль, быў невялікі. А калі ўжо гэта быў то беларускі, то расійскі горад, то ВКЛ, то расійскі, і у яго такой стратэгічнай не было значнасці, как, напрыклад, Рэчыса на высокам берагу стаяла. А калі ўжо фаварыт гэты Паскевіч з'явіўся, Гомель пайшоў развівацца, таму мы не ведаем, што там быў за стары такой горад дакладна. І таму горад, в адрозненні ад іншых абласных цэнтраў, больш напамінае Піцер, і у яго няма такой віленска-барокскай тэмы ўвогуле. Такая з'ява. Але Гомель цікавы сваёй спадчынай. Так, я так разумею, ўжо вопросаў няма, і час. Час ужо позні. Цікава было з табой паразмаўляць. Дзякуй і гледачам, што задавалі пытанні.
Дрэнна, што я гэта казаў у канцы, трэба было ў пачатку казаць, што будуць тайм-коды праз некаторы час, калі вы праглядаеце гэта зноўку, то будзе такое аглаўленне. Вось. Ну і яшчэ раз я ад сябе хачу казаць, што вы больш праяўлялі свае асабістыя актыўнасці ў горадзе, цікавілись горадам, больш рабілі нейкія ініцыятывы, пісалі заявы ў установы і гэтак далей. Гэта не страшна, за гэта нічога не робяць, але вы будзеце рабіць лепей свой горад. Вось што Яўген таксама Так, я фактично то же самое могу подписаться под каждым из этих слов. Мало просто фантазиевать про город и думать, чтобы вы зрабілі выпадку асобнай вуліцы, якой бы вы намалявалі схему гомельскага метро альбо гомельскага трамвая, варта все-таки спрабаваць реально нешта рабіць. Для гэтага ўжо ёсць пэўны інструментарый, для гэтага ўжо ёсць з кім звязацца, і гарадскія актывісты, на якіх заўжды можна знайсці выхад, спісацца з імі, попросить порады, некие допомоги. Самое главное не заставаться абыякавым. Гэтага я хацеў бы ожидать складней. Так, напрыклад, я казаў раней, што, напрыклад, ось я мог толькі смеркісці, нехта яшчэ не прыедзе за вас не зробіць, але часта так адбываецца, што у гарадскіх актывістаў шмат і опыту, і кантактаў, гэтак далей. І калі у вас у вашым горадзе нешта адбываецца, магчыма, вы пішыце, там ёсць у кожным горадзе чат канструктыўнай крытыкі і гэтак далей, чаты гарадскіх змен, і можна как-то камунікаваць. Вось. Дзякую всім за прагляд, дзякую госцю Яўгену, подписывайтесь на яго канал. Ну і всяго найлепшага. Да пабачення. Так, пачакай.